Всіх. Это якраз той випадок, коли ми з вами як нові користальники Zoom абсолютно в ровних умовах. І щось я сам себе чую, ось яка проблема. Ладно, я уберу наушники, так буде мене чувати, правда? Чувати так мене? Да, да. Глеб, у тебя все ровно, видать, два окенца. Телефон все-таки, напевно, Ні, у мене на телефоні Zoom навіть нема. Я думаю, что это микрофон... Давай я отключу. Вот так вот, коли я отключу наушники. Добро, легче будет чуваться? Да. Лучше. А фонить ты все равно будешь, потому что у меня на экране два Глеба Лободенки. А я одному Глебу отключу звук. Да, правильно. Отключите, закройте рот одному Глебу, и я думаю, что так будет простей тогда. Ага, Даш, отключи только правильному Глебу. Ой, неправильному. Ну, Глеб, Правильно отключили тебя? Да, значит, неправильно мы отключили. Даша, скажите, пожалуйста, а мы будем видеть Глеба на экране или мы только его будем слышать? Вы Вы будете должны уже его видеть. и вы будете видеть то, что он будет демонстрировать. Ага, это появится, да? Это появится. Тільки вчуся користатися Zoom. Я розумію, що більшість удільників УЗВ вже ліпше за мене вміє користатися Zoom. Для мене це одна з перших таких конференцій, тому вибачайте, що я тут торкаюся. Так, нечто ж гримить у меня в ушах, ну ладно. Бачите, я думаю, что после пандемии мы зробимся больше, а эти країни і увогуле свет навучиться користатися ось такими речами, незалежно от эпидемии, тому що, конечно, вони допомагають нам на адлегласці робити тое, для чого б ми потратили на шмат більше часу і висілкаў. Хоча мне трошку сумно, бо я заўсёды з задавальненнем приезжаю в Гародню. Гародня – это самый круты беларускі горад, і наша сённяшняя з вами сустрэча і пойдзе якраз пра тое, якая адна з прычын таго, што Гародня самы унікальны беларускі горад. Калі казаць пра нашу архітэктуру, то у Беларусі каля 11 тысячаў помнікаў архітэктуры. З іх толькі, можа быць, кожны чацвёрты ўключаны ў дзяржаўны спіс, калі не менш, тому што ў дзяржаўны спіс помнікаў архітэктуры ўваходзіць каля 4,5 тысяч аб'ектаў. І з гэтых 4,5 тысяч аб'ектаў значная частка гэта помнік савецкаму салдату, брацкая магіла і гэтак далей. Што, безумоўна, таксама заслугоўвае ўвагі, але вельмі крыўдна, што многія сапраўды каштоўныя помнікі архітэктуры, сярод іх ёсць нават помнікі 18 стагоддзя, не ўваходзяць у гэты спіс. Дык вось, будзем адштурхоўвацца ад таго, што ў Беларусі там 10-11 тысяч помнікаў архітэктуры. Скажу вам так, што з іх у Гародні знаходзяцца каля 800. То бок, калі ўзяць, што ў дзяржаўным спісе 4,5, то кожны 5-й ці 6-й помнік знаходзіцца ў Гародні. Ад агульнай колькасці помнікаў у Беларусі прыкладна кожны 10-й ці 11-й помнік архітэктуры знаходзіцца ў Гародні. І так адбылося таму, што, відаць, у Гародні іх найменш руйнавалі. Таму што, напрыклад, у Менску яшчэ у гадоў 30-40 таму было каля 300 старых будынкаў. Сёння гэта колькасць знізілася да 50-60. То бок у нашых многіх гарадах раней былі дзясяткі і сотні старых будынкаў, якія не перажылі, часцей за ўсё не перажылі савецкі час. Таму што ёсць такі распаўсюджаны міф, што вось вайна і немцы зруйнавалі нашу архітэктуру. У значнай ступені это неправда па некалькіх прычынах. Па-першае, падчас вайны ніколі захопнікі мэтанакіравана не руйнавалі храмы. А па-другое, калі браць, напрыклад, Менск, то ёсць аэрафотаздымка 44 года, канца вайны, на якой відаць, што большасць старых будынкаў у Менску вайну перажылі, многія з іх былі спаленыя, але іх можна было аднавіць, што не было зроблена. Значит, а цяпер, калі казаць пра нашу сённяшнюю сустрэчу, я вам спачатку пакажу дзве спасылкі для таго, каб вы зразумелі, дзе можна пасля знайсці то. Скажите мне, кто-нибудь, видать, экран, я рассказываю. Так, мы видим ваш экран. Да. Так вот, глядите, слайды, которые я сегодня буду показывать, яны выкладзеныя на сайце, адрес якога вы зараз бачыце, Лободенко Бай.
І калі вы штосьці не паспееце паглядзець ці захочаце пераглядзець нейкі фотаздымак, то вы пасля вось тут вось адкрыеце гэтыя слайды і зможаце іх паглядзець. Это першая спасылка. І другая спасылка, я думаю, вядомы многім з вас сайт Глобус Беларусі, які называецца Глобус Тутбай. Канешне, мы сёння будзем казаць пра 100 аб'ектаў, і пра большасць з іх мы будзем казаць вельмі коротка і вельмі пункцірам. Калі вы захочаце падрабязней даведацца, то вы можете зайсці на вось гэты сайт Глобус Тутбай. Напрыклад, адкрыць, вот давайте на прыкладзе Гародні, адкрыем Гарадзенскую вобласць. Вот у нас все аб'екты Гарадзенскай вобласці. І вот, напрыклад, адкрываем замак у Любчы. Заходзім на гэтую старонку, бачым фотаздымкі гэтага замка, бачым іншыя аб'екты, якія там ёсць. І вось тут можна адкрыць таксама літаратуру. Вось бачыце, замак Кішак-Радзівілаў. І вось тут, вот я вылучаю зараз мышкай, ідуць розныя спасылкі на кнігі, на архітэктура Беларусі, на кнігі даследчыкаў, дзе можна зайсці і пачытаць падрабязней. Так што запомніце сабе гэты сайт Глобус Беларусі, Глобус Тутбай. Так, цяпер, значыцца, мы з вами пяройдзем ужо непасрэдна да нашай прэзентацыі. Зараз я адкрыю першы слайд і спытаюся у вас, ці яго пабачыце, гэты першы слайд. Так, вось так. Відаць першы слайд ці не відаць? Пока нет. Может быть, надо... Теперь видно. Друзья, кому видно? Видно, хорошо. Плюс в чатик, не включайте микрофон. Да. Значит, все добра. Калі відаць, я буду переключаць павольна, тому што я ведаю, што не адразу, калі я переключаю, у вас яно далёка не адразу переключаецца. Да, дык вось, калі казаць пра 100 беларускіх замкаў. У когось микрофон уключен, у когось. Набрать номер написан. Слухай, як дам тапка по морді. Треба микрофон комусь отключить, у нас лишние размовы есть, я чую. Даша, может быть, вы поможете? Да, я ищу этого человека. Сейчас мы отключим. Человек называется iPad. iPad. Де мікрофон? Даша, давайте вырашим это питание, а то будет складана. Ага, все, супер. Так вось, ведаеце, апошнія, гадоў 10-15 вельмі часта мы чуем з вами такі выраз, што Беларусь гэта краіна замкаў. Гэты выраз узнік не дарма. Я думаю, што гэта як бы мэтанакіраваная праца людзей на тое, каб выправіць перакос, які доўгія гады адбываўся у нашай свядомасці. Ведаеце, ёсць такі выраз, што Беларусь гэта краіна двух Міцкевічаў. Адама Міцкевіча і Канстанціна Міцкевіча, якога вы ведаеце як Якуба Коласа. Дык вось, краіна Адама Міцкевіча гэта краіна палацаў, балоў, сукенак, карет, шляхты, чагосьці такога арыстакратычнага. Краіна Кастуся Міцкевіча, Якуба Коласа, гэта вёска, гэта сялянскі побыт, гэта гліняная міска, вышыванка і гэтак далей. І тое гэта Беларусь. І тое гэта мы, гэта наша спадчына, гэта нашы продкі. Дык вось, за савецкім часам быў істотны перакос у бок сялянскай Беларусі. Гэта рабілася мэтанакіравана, каб даказаць нам, што мы вылезлі з навозу, мы вылезлі з гнілой хаты, з каўтуном у валасах, а вось нам далі цывілізацыю. І таму за савецкім часам практычна не аднаўляліся нашыя замкі, нашыя помнікі архітэктуры, апроч тых, которые ім дасталіся ў добрым стане і якія яны проста выкарыстоўвалі, напрыклад, пад санаторый, як Нясвіжскі замак. І апошнія гадоў 15 гэта пачало выпраўляцца, таму што людзі, якія адказваюць за турызм, якія адказваюць за культуру, яны паглядзелі, што шматлікія беларусы з задавальненнем ездзяць па Еўропе, каб паглядзець на помнікі архітэктуры, каб паглядзець на замкі. Ведаеце, у Чэхіі, якая супастаўная з Беларуссю па многіх параметрах, захавалася каля 700 замкаў.
Ёсць такая показка, што калі як паглядзець нейкі замак, калі вы прыехалі ў Чэхію. Можна сесці ў Празе на электрычку, паехаць, выйсці на любой станцыі, там будзе стаяць замак. Беларусь, якая таксама вы ўжо шмат разоў чулі выраз, якую цяпер называюць краінай замкаў, не можа пахваліцца такой колькасцю. Калі казаць строга фармальна, то у нас у розным стане ад добрага да руіны страшнай захавалася 12 толькі замкаў, 12 на ўсю краіну. Канешне, раней іх былі дзесяткі, можа быць не сотні, але дзесяткі былі дакладна, і, на жаль, пра многіх з іх мы захавалі толькі такі ўспамін. Дык вось, слухаючы гэты выраз пра тое, што Беларусь краіна замкаў, які я абсалютна падтрымліваю, таму што я перакананы, што нам трэба гадаваць нашу памяць не толькі на вышыванцы, не толькі на драўлянай хаце і глінянай місцы, а таксама на тым, што нашыя продкі часткай сваёй жылі ў замках, былі арыстакратычнымі людзьмі. І гэта таксама Беларусь. Не трэба абмяжоўвацца, што это нейкія там абстрактныя паны, якія з Марса да нас прыляцелі, а мы вот нашчадкі сялян. Дык вось, калі я стаў думаць пра тое, што вот у нас, бачыце, краіна замкаў, і у нас тут 12 замкаў, з якіх палова ў руінах стаіць, на якія страшна глядзець. Шмат гадоў вандруючы, ўжо 20 гадоў вандруючы па Беларусі, мне ўсюды кідалася ў вочы пэўныя асаблівасці нашай многай архітэктуры. Дзесьці вежачка ёсць, дзесьці шпіль, дзесьці зубцы такія, вось, ведаеце, як на замках звычайна, дзесьці нейкія контрфорсы. І вось да мяне прыйшоў такі вобраз, што краіна замкаў можа быць на прыкладзе не толькі замкаў, раз ужо гэтых замкаў у нас не захаваліся сотні. Дык вось, я стаў гэта заўважаць, пасля я стаў гэта неяк для сябе прыводзіць у парадак, пасля я стаў так цікавіцца, збіраць гэта ўсё разам, і аказалася, што напраўду гэты вобраз краіны замкаў можна паказаць збольшага на прыкладзе не замкаў, што мы з вамі сёння будзем рабіць. Я буду паціху зараз пераключаць гэтыя файлы, а вы мне кажыце, калі там будзе нешта не ў парадку. Дык вось, калі казаць, уласна кажучы, пра замкі, так, якія замкі ў нас захаваліся ў розным стане. Тут яны размешчаныя па алфавіце, мы так з вами і пойдзем. Значит, мы з вами сказалі, што 12 замкаў у Беларусі ў розным стане захаваліся. Ну, адразу вам такі спойлер зраблю, што палова гэтых захаваных замкаў у Градзенскай вобласці. І гэта таксама не дарма, пра гэтыя прычыны можна гаварыць. Калі казаць па алфавіце, то вось у нас ёсць у Быхаве замак Сапегаў, які збудаваны больш за 400 гадоў таму, Быхаў Магілёўскай вобласці. Можа быць, не ўсе фотаздымкі ў мяне будуць самыя актуальныя, тому што, дзякуй Богу, дзе-нідзе штосьці аднаўляецца. Гэты замак стаіць прыблізна ў такім стане, як вы зараз бачыце на экране на фотаздымку. Толькі наперадзе там такая вежа яшчэ ёсць, якую аднавілі да дажынак. Вось усё, на што хапіла пакуль што імпэту, гэта аднавіць там адну вежу, якая стаіць асобна перад замкам. Адносна некаторых іншых гэты замак яшчэ не ў самым кепскім стане, таму што ёсць выпадкі, дзе гэта проста там руіна 2 метры ад зямлі, а тут мы бачым, што ў нас стаяць сцены. Больш за тое, гадоў там 20-25 таму мясцовы прадпрымальнік узяў гэты замак, быў у арэнду, ягоную частку, і зрабіў там дрэваапрацоўчы цэх. І пасля, на жаль, у гэтым цэху здарыўся пажар, пасля якога замак набыў такі стан, як цяпер, і ад таго часу ніхто яго ўжо не аднаўляў. І самае цікавае, што прозвішча гэтага прадпрымальніка, які быў узяў гэты замак у арэнду, было Сапега. Вось, так што бачыце, як часам бывае. Другі замак, таксама Сапегаў, знаходзіцца ў мястэчку Высокая Камянецкага раёна Берасцейскай вобласці. На здымку вы бачыце ўсё, што захавалася ад гэтага замка, гэта велічная брама. Там пры браме справа злева яшчэ былі памяшканні, быў яшчэ другі паверх у гэтай брамы, сам палац не захаваўся, ну і вот, в прынцыпе, брама гэта ўсё, што ёсць. Мястэчка Высокая знаходзіцца зусім блізка ад
з Каменца, дзе стаіць белая вежа, вядомая вам, пра якую мы таксама сёння прыгадаем. І таксама зусім побач знаходзіцца мястэчка Воўчын, дзе нарадзіўся і дзе пасля быў пахаваны наш з вами земляк, апошні кароль Рэчы Паспалітай Станіслаў Аўгуст Панятоўскі. І там жа ў высокім, апроч замка Сапегаў, стаіць яшчэ палац. І гэты палац зараз, дарэчы, прадаецца, так што кожны з вас, у каго ёсць пэўная сума грошай, можа гэты палац набыць, жыць у ім, запрасіць мяне на баль. Ну, кареты ў мяне, праўда, няма, але на машыне з задавальненнем прыеду, калі вы мяне туды запросіце. Гэтаму замку таксама 400 гадоў, ну, дакладней таму, што ад яго засталося. З гэтага спісу ў 12 замкаў самы жахлівы стан у замка ў Геранёнах. Вы бачыце тут 2,5 метры руінай над зямлёй. Ну, вось гэта ўсё, што ад яго ёсць. І тут жа вы бачыце малюнак, якім гэты замак быў. Ён быў збудаваны ў канцы 15 стагоддзя, то бок нават раней за Мірскі замак, вядомы вам. І варта адзначыць, хто такія гаштольды і чым яны нам могуць быць цікавымі. Рэч у тым, што многія з нас чулі, што Барбара Радзівіл была жонкай Жыгімонта, і пасля яе свякроў Бона Сфорца, паводле легенды, атруціла. Але мала хто памятае пра то, што Жыгімонт быў другім мужам Барбары Радзівіл, а першым мужам быў Гаштольд. І вось гэты замак, які вы бачыце на малюнку, ад якога засталася руіна, гэта быў замак таго самага Гаштольда, першага мужа Барбары Радзівіл. І яна жыла ў гэтым замку. Больш за тое, вот эта байка пра чорную панну Нясвіжа, пра тое, што яна там, значыцца, ходзіць па валах і палохае турыстаў, абсалютна не мае пад сабой ніякую падставу, таму што Барбара Радзівіл ніколі не была ў Нясвіжы. Калі яна была жонкай Гаштольда, то яна жыла вось у гэтым замку, які вы бачыце на экране. А пасля, калі яна ўжо выйшла замуж за Жыгімонта, то, канешне, яна жыла ў Вільні, у княскім палацы. І пра Геранёны варта сказаць, што там захаваўся касцёл, у якім быў шлюб Барбары Радзівіл. То есть, калі ад замка не засталося нічога, то касцёл, дзе яна вянчалася з Гаштольдам, захаваўся да нашага часу. Наступны замак, вось мы з вами пераходзім у Гарадзенскую вобласць, замак у Гальшанах. Таксама замак Сапегаў. Вось бачыце, у гэтым двубоі Сапегаў і Радзівілаў, калі казаць пра замкі, сапегі перамагаюць. Таму што ад Радзівілаў нам тут засталося 2 замкі, у Нясвіжы і ў Міры, а ад Сапегаў мы з вами ўжо 3-й замак зараз бачым. І звярніце ўвагу, што ўсе гэтыя замкі былі пабудаваны ў адзін час, у пачатку 17 стагоддзя, то бок 400 гадоў таму. Ну, вось гэта той выпадак, калі фотаздымак ужо трошку састарэў, таму што гэта вежа, якую вы бачыце з правага краю, яна ўжо адноўленая. І гэта, дарэчы, я лічу, это добра, што рэстаўратары пайшлі такім шляхам, што аднавілі тое, на што былі грошы, аднавілі тое, на што была магчымасць. Таму што, калі казаць, што вось стаіць руіна і трэба мільёны, дзесяткі мільёнаў даляраў, каб яе аднавіць, то я думаю, што мы вельмі не хутка дойдзем да таго, калі яна будзе адноўленая, гэта руіна. А тут быў распрацаваны праект, што вось у першую чаргу мы аднаўляем тое, што найлепш захавалася. Вежу, якая стаіць цалкам, толькі засталося накрыць яе дахам, трошку падмазаць тынкоўкай, каб з яе цэгла не выпадала. Вось. І гэтая вежа ўжо была адноўленая. Я вось не ведаю, ці можна туды ўжо патрапіць у сярэдзіну, але там планавалі зрабіць нейкі экспазіцыю маленькую, а з верхняга паверху даць магчымасць людзям аглядаць наваколле, такую стварыць аглядную пляцоўку. Ну і зноўку ж вы можете паглядзець на малюнак, які тут ёсць, і ўбачыць, як гэты замак раней цудоўна выглядаў. На пачатку 90-х была рамантычная ідэя аднавіць гэты замак і зрабіць у ім нацыянальны універсітэт. Вы ведаеце, што ў многіх краінах свету універсітэты не абавязкова размешчаны ў сталіцы, а ёсць прыклады цэлых такіх універсітэцкіх гарадкоў, калі бралі нейкае мястэчка і адмыслова канцэнтравалі некіх навучальных установаў, рабілі такі студэнцкі горад.
Но, ведаеце, калі б тут зрабілі універсітэт, я б марыў зноўку стаць студэнтам такога універсітэта, таму што, канешне, я думаю, адна асалода была б у ім вучыцца. Ну, дарэчы, падобны прыклад, дзе універсітэт размясцілі ў гістарычным будынку, у нас ёсць у Полацку. Таму што ў Полацку, Полацкаму дзяржаўнаму універсітэту у пачатку 2000-х гадоў перадалі будынкі езуіцкага калегіума, дзе пасля размяшчаўся кадэцкі корпус. І сёння гэта адноўленыя будынкі, дзе вучацца студэнты Полацкага універсітэта, і гэты аб'ект сам па сабе з'яўляецца турыстычнай разынкай, і універсітэт нават зарабляе на гэтым, таму што яны праводзяць там экскурсіі. Больш за то яны зрабілі так вельмі хітра, вельмі па-беларуску, што калі ты прывозіш туды турыстаў, то ты не маеш права сам праводзіць ім экскурсію па этому будынку, ты павінен запрасіць іхную супрацоўніцу, заплаціць ёй грошы, і яна правядзе. Вось, і мы там, я вожу экскурсіі, мы з турыстамі там некалькі разоў былі. Пераходзім да наступнага замка. Вось яшчэ адзін выпадак, дзе фотаздымак безнадзейна састарэў, але пакуль што няма сэнсу даваць новы, таму што ніхто не ведае, чым скончыцца тое, што адбываецца з гарадзенскім старым замкам. Зараз тая рэканструкцыя, якая ідзе, замка Вітаўта, які кожны з вас, я думаю, это блізкі родны для вас, это замак, ну, яна выклікае розныя рэчы. Калі казаць пра менавіта архітэктурны аспект, то так, гэтыя спрэчкі маюць пад сабой пэўны грунт, таму што, па-першае, тое, што ёсць, гэта старое, аўтэнтычнае, захаванае, і гэтым яно каштоўнае, неважна, у якім выглядзе яно да нас дайшло, а тое, што будзе, не да канца зразумела, ці так яно насамрэч выглядала. Там пра купал, вы ведаеце, ішлі спрэчкі, што вось купал выглядае як цыбуліна, нязвыклы, і дзесьці там кавалак старой сцяны разбурылі. Але, ведаеце, апроч архітэктурнага аспекту, заўсёды ў такой размове ёсць яшчэ, я б сказаў бы, мне не падабаецца слова ідэалагічны, страшна не падабаецца, я б сказаў бы нацыя-творчы аспект. Вось уявіце, што трэба прывесці дзяцей альбо ўнукаў, паказаць нейкія нашыя замкі. Калі замак выглядае як невядома што, то цяжка дзіцёнку патлумачыць, што нашыя продкі жылі ў замках і былі рыцарамі. І таму я за аднаўленне замкаў, напрыклад, таму што на руінах вельмі цяжка выгадаваць паўнавартасную нацыю. І нашыя суседзі ўсе пайшлі шляхам аднаўлення. Вы ведаеце, што каралеўскі палац у Варшаве быў цалкам зруйнаваны падчас вайны, там засталося пару метраў над зямлёй, і ён быў з нуля ў 70-х гадах адноўлены, адбудаваны. Вы ведаеце, што замак у Троках, у Тракаі, таксама, які замак на востраве знаходзіцца, ён быў катастрафічна зруйнаваны. Над зямлёй аставалася зусім трошку. І тоўсты пайшлі гэтым шляхам, аднавілі яго. І цяпер, калі ты прыязджаеш у Трокі, не да канца ясна, дзе там старое, дзе там новае. І трэба памятаць, што замак, гэта любы помнік архітэктуры, гэта наглядны матэрыял для гадавання дзяцей патрыётамі. Так, прывесці, сказаць, вось замак, тут жылі нашыя продкі, рыцары, мячы і гэтак далей. Так вось, вот гарадзенскі замак Вітаўта, таксама кожны з вас, канешне, добра ведае. Крэва, замак Альгерда, 1330-е гады, зноўку ж гарадзенская вобласць. Ну, гэта таксама прыклад, дзе фотаздымак трошку састарэў, таму што сцяна, якую вы бачыце справа ад руінаў вежы, яна адбудаваная, накрытая такім навесам для таго, каб яна не разбуралася. І у рэстаўратараў ёсць ідэя таксама адбудаваць княжскую вежу. Ну, дарэчы, варта сказаць, што усе замкі можна падзяліць на дзве катэгорыі. Першая катэгорыя – гэта рэзідэнцыі канкрэтнай сям'і, замак Сапегаў, замак Радзівілаў, замак Гаштольдаў. А другая катэгорыя – гэта дзяржаўныя рэзідэнцыі. І хоць мы кажам, што вось тут замак Альгерда, але і Крэва, і Наваградак, і Ліда – гэта дзяржаўныя рэзідэнцыі, збудаваныя для кіраўніка дзяржавы, так? Для кіраўніка Вялікага княства Літоўскага, вялікага князя. Вось. Ну, вы ведаеце гісторыю пра тое, што тут трагедыя была, задушылі Кейстута ў гэтай вежы, Вітаўт уратаваўся, перапрануўшыся ў жаночае адзенне і змог уцячы.
Вось. Ну і, канешне, Крэўскі замак, гэта месца, дзе была падпісана Крэўская унія, і ў цэлым гэта замак, якому, бачыце, амаль што 700 гадоў, і ад якога, на жаль, засталася вось такая руіна. Дарэчы, трэба сказаць, у выніку чаго гэта руіна засталася, і чаму Крэўскі замак дайшоў да нас вось у такім выглядзе. Вы будзеце здзіўлены, але прычынай гэтаму Першая сусветная вайна. Таму што да Першай сусветнай вайны вось гэтая вежа, якую вы бачыце на экране, дайшла да нас, там 4 паверхі былі захаваныя гэтай вежы, і у Беларусі лінія фронту падчас Першай сусветнай вайны нерухома стаяла 2,5 гады. За гэты час тут і дзеці паспелі нарадзіцца ўжо, і, значыцца, немцы паспелі з беларускамі перазнаёміцца, ўсё на свеце. Дык вось, у Крэўскім замку немцы зрабілі сваю пазіцыю, трымалі тут абарону, а у суседнім мястэчку, там, дзе Новаспаск называецца, там руіны царквы таксама стаяць, там былі пазіцыі рускіх войскаў. І вось яны адно аднаго абстрэльвалі. І па Крэўскаму замку было выпушчана некалькі мільёнаў снарадаў, некалькі мільёнаў ядраў было выпушчана па Крэўскім замку, у выніку чаго ён набыў такі стан, як набыў. Больш за тое, вось мы бачым правую сцяну замка на фотаздымку, яна захавалася лепш, а левая сцяна замка якраз з боку таго Новаспаска, адкуль прылеталі гэтыя ядры, яна захавалася ў 2 разы горш, і там просто такі кавалак сцяны просто стаіць. Вось, так што ў выніку Першай сусветнай вайны, вось, на жаль, ад Крэўскага замку засталася вось такая руіна. Наступны замак, якому пашанцавала вось на сённяшні момант больш, чым Крэўскаму, гэта Лідскі замак Гедыміна, і дата пачатку будовы гэтага замку, 1323 год, з'яўляецца датай заснавання Ліды. Так, вось бачыце, праз 3 гады Ліда будзе святкаваць сваё 700-годдзе. Ведаеце, што ў мінулым годзе перад замкам паўстаў цудоўны помнік Гедыміну. Гэта яшчэ адна выдатная традыцыя, якая адраджаецца ў нашай краіны, ставіць кіраўнікам конныя помнікі. Так, у Гародні гэта Давыд Гарадзенскі, у Лідзе гэта Гедымін, у Полацку гэта Усіслаў Чарадзей, у Наваградку ёсць ідэя паставіць помнік Міндоўгу, і нават ужо ёсць макет, ёсць узгадненне ад уладаў, ідзе збор грошай на гэта. А ў Менску павінен быў з'явіцца яшчэ ў верасні, але не паспелі, конны помнік Глебу Менскаму, першаму менскаму князю, сыну Усіслава Чарадзея. Дык вось Лідскаму замку пашанцавала больш, таму што яшчэ за савецкім часам у 70-е гады яго пачалі аднаўляць, адбудавалі адну вежу, адбудавалі, шчыра кажучы, так сабе, і там раствор тырчыць, і цэгла абы-якая, але гэта лепш, чым яго б не было. Вот скажу так, што у кожнага замка, да якога не дайшлі рукі рэстаўратараў, у Беларусі ёсць 2 варыянты, так? Альбо быць адбудаваным як ёсць, альбо знікнуць. І, на жаль, помнікі, да якіх не даходзяць рукі рэстаўратараў і дзяржавы, яны знікаюць адзін за другім проста. Не так даўно ў Лідскім замку была адбудаваная другая вежа, былі адноўленыя пэўныя гаспадарчыя пабудовы на замкавым двары, які называецца Дзядзінец. І сёння Лідскі замак – это цудоўны турыстычны аб'ект. Я там сам быў, напрыклад, шмат разоў, апошні раз вось у мінулым годзе. Там някепская экспазіцыя ёсць з арыгінальных рэчаў, з адноўленых рэчаў. І сапраўды туды ўжо можна прывесці дзяцей, унукаў і паказаць, даць надзець это вядро з дыркамі на галаву, меч даць патрымаць і сказаць, што вось бачыце, мы нашчадкі рыцараў, што будзе абсалютнай праўдай. Зноўку мы ў Гарадзенскай вобласці, Наваградскі раён, Любча, замак Радзівілаў. Так? Вось, дарэчы, 3-й замак Радзівілаў. Так што 3-3 сапегі Радзівілы ідуць спіна ў спіну, патыліцу ў патыліцу. Так? Любча – гэта унікальны прыклад, як адзін чалавек можа аднавіць замак. Ведаеце, вельмі часта ў нас людзі гавораць, я маленькі шэры чалавек, што ад мяне залежыць, я нічога не магу зрабіць і гэтак далей. Дык вось Любча – гэта фантастычны прыклад, дзе адзін чалавек, ураджэнец Любча, якога завуць Іван Пячынскі. Ён былы вайсковец, адстаўнік,
Вось як ён мне расказваў, яны аднойчы сабраліся на сустрэчу выпускнікоў, таму што вось у гэтым будынку, які вы бачыце справа, тут была школа ў савецкі час, і не так давно яшчэ была школа, якую яны ўсе скончылі. І вось аднойчы яны сабраліся на сустрэчу выпускнікоў і скажуць, што ну паслухай, вот мы вучыліся тут на гэтым двары, вось стаіць гэтая руіна, трэба штосьці рабіць. І вось Іван Пячынскі, як такі ваенны чалавек, такі канкрэтны вельмі, ён вырашыў заняцца гэтым. Ён стварыў дабрачынны фонд Любчанскі замак, і ўжо 1,5 дзесятка гадоў кожны год збірае валанцёраў для таго, каб гэты замак аднавіць. Каб вы разумелі, вось эта вежа, якая стаіць на пярэднім плане, яна захавалася, была трошку вышэй акна. Ад яе была руіна поўнасцю. Даху не было, яна развалівалася. Сцяны, якая злучае дзве вежы паміж сабой, не было. Эту сцяну яны цалкам аднавілі. І, ведаеце, у нас вельмі людзі любяць крытыкаваць адно аднаго. Асабліва, вось як мы ўвайшлі ў эпоху сацыяльных сетак, дзе кожны можа пакрытыкаваць, хто б што не зрабіў. І вось Івана Пячынскага шмат крытыкуюць, што вот ён купал не такі на вежы накрыў, сценку не так пабудаваў, і тут ён штосьці дахоўку не такую форму вежы, не такую зрабіў і гэтак далей. Да такіх крытыкаў у мяне заўсёды ёсць толькі адно пытанне: а што зрабілі вы? А што аднавілі вы? Пакажыце замак, які вы аднавілі. І тады мы будзем з вами крытыкаваць Івана Пячынскага, памераемся, хто аднавіў замак лепш. Да таго часу, пакуль ніхто больш такім пахваліцца не можа, мы павінны зняць капялюш перад чалавекам, які з руінаў падняў замак. І сёння тут ёсць паўнавартасны турыстычны аб'ект, куды не сорамна прыехаць. Вось. І гэты замак таксама пачатку 17 стагоддзя. Бачыце, вось усе замкі, якія ў нас захаваліся, зноўку ж можна падзяліць на дзве часткі. Вялікакняскія рэзідэнцыі будаваліся ў 14 стагоддзе, з 12 па 14 стагоддзя, а магнацкія рэзідэнцыі гэта ўжо быў час росквіту Вялікага княства літоўскага, вось калі яны будаваліся ў пачатку 17 стагоддзя. Значит, ідзем далей. Мір, замак Радзівілаў, тут нічога вам казаць не трэба. Значит, дата, якая існуе пра Мірскі замак, гэта 1505 год, замак Радзівілаў. Пасля ён пераходзіў з рук у рукі, і лінічам належаў, каму толькі не належаў. І там была яшчэ такая цікавая гісторыя, калі падчас вайны 812 года Дамінік Радзівіл перайшоў на бок Напалеона, як і большасць нашай шляхты, і стаў асабістым ад'ютантам Банапарта, палкоўнікам французскага войска. Дамініка забілі пры адступленні, і ягоная дачка выйшла, пасля так атрымалася, замуж за Вітгенштэйна, рускага ваеннага, які ўдзельнічаў у той жа вайне, і якому гэты замак аддалі пасля руска-французскай вайны. Так што бачыце, які такі цікавы лёс. Ну, канешне, вялікае шчасце, што сёння гэты замак адноўлены, то, што там ёсць цудоўная экспазіцыя. І, у прынцыпе, у нас на такім узроўні сёння адноўленыя, бачыце, Мір і Нясвіж, так, каб можна было прыехаць і цэлы дзень там хадзіць, нешта аглядаць. Так што гэта вялікае шчасце, што гэтыя замкі паўсталі з руінаў, таму што Мірскі замак стаяў у руіне, і ўсе шансы ў яго былі да нас проста не дайсці. Нясвіжскі замак, пра добра вядомыя замкі я многа вам гаварыць не буду, я думаю, што большасць з вас былі ў Міры, ў Нясвіжы. Гэты замак пачаў будавацца 7 мая 1583 года. Да гэтага там стаяў драўляны замак, ёсць гравюра, на якой стаяць два замкі адначасова, і драўляны, і мураваны. І калі Радзівілы пачалі набываць ужо сваю моц, магутнасць, то Мікалай Крыштаф Радзівіл-сіротка, які з'яўляецца заснавальнікам Нясвіжскай ардынацыі і падзельнага ўладання, і першым ардынатам ён пабудаваў вось такі мураваны замак, які наступныя пакаленні проста дабудоўвалі. Ну і гэта той прыклад, вось калі ў савецкі час у гэтым замку быў санаторый, што, дарэчы, захавала яго. Гэты замак дазволіла яму дайсці да нашага часу. Таму што тыя замкі, дзе нічога не было, да нашага часу проста не дайшлі. Наваградскі замак Міндоўга, я думаю, таксама многія з вас былі, таму што ён знаходзіцца ў Гарадзенскай вобласці, захаваліся фрагменты дзвюх вежаў,
раней гэтых вежаў было па пэўных падліках 7. Вось, яшчэ ў 20 стагоддзі стаялі яшчэ руіны 2 вежаў. Ну, вот бачыце, за апошнія 100 гадоў здарылася так, што яны да нас не дайшлі. Ну, і гэта таксама, бачыце, выпадак, калі гэта вялікакняская рэзідэнцыя нашага караля і вялікага князя Міндоўга, так, якая дайшла да нас вось з 13 стагоддзя. І апошні замак у нашым спісе менавіта замкаў, гэта Смаляны. Замак Сангушкаў – это той выпадак, дзе адна сям'я пабудавала для сябе рэзідэнцыю. І ведаеце, недалей як учора у інтэрнэце вы можете на нашай ніве знайсці гэтую навіну. Адзін чалавек, які валодае тэхналогіямі, умее на кампутары маляваць і ствараць 3D-відэа, ён аднавіў выгляд гэтага замка ў Смалянах, і вы можете зайсці на нашу ніву, знайсці гэтую навіну і паглядзець, як гэты замак выглядаў раней. Я вам скажу, у выніку чаго гэты замак дайшоў да такога стану. Пасля 3 падзелаў Рэчы Паспалітай, калі Беларусь цалкам аказалася пад расійскай акупацыяй, нашыя мястэчкі, і ў тым ліку нашыя замкі, Кацярына II стала раздаваць сваім фаварытам за заслугі розныя. І гэты замак аддалі аднаму расійскаму генералу, які стаў разбіраць і прадаваць яго на цэглу. То бок гэты замак разбурыўся не ў выніку вайны, не ў выніку нейкага нападу, бамбавання. Гэты замак расійскі генерал разабраў і прадаў на цэглу проста. Вось так. Такія норавы. Ну, бачыце, з замкамі ў нас усё ў гэтым спісе. Вось мы з вами пералічылі 12 замкаў. Але самая важная ідэя, што на гэтым краіна замкаў не сканчаецца, і мы з вами хутка прабяжымся па астатняму спісу. Значит, у нас захаваліся 2 крэпасці. Адна з іх у Бабруйску, так, другая з іх у Гародні захавалася, так. Яны займаюць вельмі вялікую плошчу, шмат фартоў і в адной і ў другой крэпасці. Гэта ўжо час расійскай імперыі, расійскай акупацыі, калі крэпасці будаваліся з разлікам на будучыя ваенныя кампаніі. Ну, Расія гэта вайна, і яны ўсё жыццё рыхтуюцца з кімсьці ваяваць, яны не могуць жыць без вайны, для іх это натуральны стан. І вось як толькі яны захапілі беларускія землі, яны сталі будаваць крэпасці, рыхтуючыся да нейкіх міфічных войнаў. І трэба сказаць, што ні адна, ні другая крэпасць так і не спатрэбілася. Таму што яны вот набудавалі гэтых агромных крэпасцяў. Бабруйская крэпасць 2 кіламетры ў дыяметры мае, Гарадзенская крэпасць, я так разумею, не менш. Вось, але гэтай крэпасці так і не спатрэбіліся, таму што мы, беларусы, мірныя людзі, як спяваецца ў нашым дзяржаўным гімне. Дык вось у нас, вот бачыце, захаваліся гэтыя 2 крэпасці. Гарадзенская, напэўна, вам больш знаёмая. Ну, вось у Бабруйскую вельмі раю з'ездзіць, таму што яна не горшая. Ну і трэцяя крэпасць, вядомая і такая больш распіареная, гэта Берасцейская крэпасць, так. Ну, тут можна сказаць, што яна не спатрэбілася тое, для чаго яе будавалі у 19 стагоддзі. Але вы ведаеце пра выпадак абароны Берасцейскай крэпасці ў пачатку Другой сусветнай, Вялікай Айчыннай вайны. Так, ну і вось там ужо былі пэўныя старонкі, калі там адбываліся баявыя дзеянні. З крэпасцямі ўсё, абарончыя вежы. Каменец, дарэчы, звяртаю вашу увагу на тое, што правільны націск менавіта каменец, а не камянец. Камянец і лунінец – гэта ўплыў рускай мовы. Калі вы прыедзеце туды на месца, то любы мясцовы чалавек скажа вам каменец і лунінец. І трэба запомніць і называць гэтыя мястэчкі правільна. Дык вось, вежа ў Каменцы, збудаваная ў 1276 годзе. Ну, вы можете уявіць, больш за 700 гадоў вось гэтай вежы, яна фантастычных памераў, яна дайшла да нас амаль што ў некранутым выглядзе. Адзінае, што вось гэтыя зубцы, якія вы бачыце зверху вежы, з іх толькі адзін сапраўдны. І калі вы туды прыедзеце і падымецеся на дах, то экскурсавод вам задавальненне пакажа, які менавіта, а ўсе астатнія зубцы аднавілі па прыкладзе таго аднаго зубца, который захаваўся. Гэту вежу многія лічаць данжонам. Што такое данжон? Данжон – гэта вежа, якая спалучала ў сабе і абарончыя, і жылыя функцыі. Таму што вельмі часта ў замках былі вежы, дзе ўнутры ніхто не жыў, таму што ў многіх замках, так як у Мірскім замку, быў палац, і былі вежы, з якой вялася абарона гэтага палаца.
А вакол каменецкай вежы стаяў драўляны замак, і была пабудаваная мураваная вежа, таму што драўляны замак вельмі лёгка спаліць, вось, а такую мураваную вежу туды ўсярэдзіну можна схавацца і абараняцца. І яшчэ адна вежа, пра якую мы можам сказаць, гэта вежа ў Нясвіжы. Многія думаюць, што гэта касцельная званіца. Гэта не так. Насамрэч, сёння гэтая вежа выконвае ролю касцельнай званіцы, там вісяць званы, але будавалася яна менавіта як абарончая вежа, таму што каля этой вежы была брама, якая аддзяляла горад Нясвіж ад замка Радзівілаў. Брамы няма, плоту няма, які там стаяў, валу няма, і захавалася толькі гэтая вежа, якой 400 гадоў, яна ў 1605 годзе прыблізна была збудаваная. Вось, значит, ідзем далей. Абарончыя храмы. Храмы здаўна будаваліся ў тым ліку з разлікам на абарону. Асабліва тады, калі ўся вёска ці ўсё мястэчка былі драўляныя, то адзіным месцам, дзе можна было схавацца ад ворага і абараняцца, былі храмы. У многіх храмах абарончыя рысы можна ўбачыць і сёння. Напрыклад, гэта вельмі маленькія вокны, якія размешчаны высока. Гэта контрфорсы, это такія ўмацаванні па вуглах храма, якія дазвалялі сценам выстаяць, калі туды патраплялі нейкія снарады. Вось. Многія абарончыя храмы былі пазней перабудаваныя, і гэтыя рысы ўжо цяжка ў іх пабачыць. Так вось, прабяжымся з вамі па абарончых храмах. Белая царква у Чашніцкім раёне. Вось у Быхаве стаіць такая сінагога, збудаваная ў 1620 годзе. Якія тут мы бачым абарончыя рысы? Па-першае, гэта вежа з байніцамі, і па-другое, каля вежы, вот это карніз, які ідзе, на жаль, там даху няма, там абарончая галерэя была. То есть вот вакол гэтага храма па самаму верху можна абысці і з усіх бакоў праз гэтыя байніцы абараняцца. І яшчэ адна адзнака абарончага храма, тое, што пад усёй сінагогай ёсць падземны паверх, па плошчы роўны самому храму, і на падземным паверсе ёсць калодзеж для таго, каб там доўга трымаць абарону і мець запасы пітной вады. Вось. Ну вот, помніце, мы з вами пачыналі з Быхаўскага замка, і там апроч замка стаіць яшчэ вось такая сінагога цікавая. Гнёзна, Гарадзенская вобласць, недалёка ад мяжы, знаходзіцца касцёл Міхала Арханёла, якому 500 гадоў гэтаму касцёлу. Ён збудаваны да 1524 года. Ну і тут, канешне, абарончыя рысы відаць неўзброеным вокам. Паглядзіце на вельмі высока размешчаныя вокны. Вокны маленькія, потому што яны выконвалі ролю байніцаў. І вось гэты магутны шчыт храма з такімі магутнымі контрфорсамі для таго, каб ён мог вытрымаць любы наступ, любы удар. Ну і плюс такая вежа высокая, з якой таксама, я думаю, было добра ад ворагаў адстрэльвацца і ім там што-небудзь на галаву выліваць. Дзераўное, Стаўпецкі раён Менскай вобласці. Бачыце, вельмі падобны па архітэктуры да Гнёзна храм, высокая такая спічастая вежа з такім васьмерыком, барабанам на самым версе. Но адзінае, што тут уже этой байніцы трошку расшырылі, панізілі да зямлі, ну і яны сталі выглядаць як звычайныя вокны. Заслаўе пад самым Менскам, Спаса-Преабражэнская царква, былы кальвінскі збор, які таксама будаваўся як абарончы храм. Бачыце, такая высокая вежа, маленькія вокны, можна гэта відаць. Ішкалць, Траецкі касцёл, гэта самы стары ў Беларусі касцёл з тых, якія захаваліся у некранутым выглядзе. За званне самого старога касцёла спрачаюцца два храмы. Адзін знаходзіцца пад Наваградкам, вёска Уселюб, і другі знаходзіцца вось тут у Ішкалдзе. Той касцёл пад Наваградкам збудаваны трошку раней, але ён да нас дайшоў у вельмі такім змененым перабудаваным выглядзе. А асаблівасць касцёла ў Ішкалдзе тое, што ён не чапаны, не крануты, які ёсць, такі ёсць помнік чыстай готыкі. На малюнку Наполеона ордэна, напрыклад, гэты храм мы бачым не патынкаваны. І, канешне, ён, калі быў проста з чырвонай цэглы, без белай тынкоўкі, ствараў яшчэ лепшае такое ўражанне. І тут, дарэчы, з Ішкалдзю звязана вельмі цікавая гісторыя, трагічная гісторыя, я б сказаў бы.
перад касцёлам ёсць магіла ксяндза Вінцэнта Латарэвіча. У 1919 годзе, калі ішла вайна з бальшавікамі, Ішкалць была захопленая, і у будынку плебаніі заседала вось гэта сумна вядомая тройка. І схапілі, арыштавалі ксяндза і сказалі, што ты мусіш выракчыся веры, адмовіцца ад сану свайго, выракчыся Бога, і тады мы захаваем табе жыццё. І ксёндз Вінцэнт Латарэвіч адмовіўся гэта зрабіць, яго завезлі ў Мірскі замак, адсеклі галаву і выкінулі ягонае цела ў калодзеж у двары Мірскага замка. І калі вы прыедзеце сёння ў Мірскім замку, то вы ў двары ўбачыце той калодзеж, который захаваўся. І пасля ўжо, калі бальшавікі часова пакінулі Ішкалць да 1939 года, то жыхары дасталі цела ксяндза Вінцэнта Латарэвіча з гэтай калодзежа ў Мірскім замку і прывезлі сюды, пахавалі перад касцёлам. І ксяндзу Вінцэнту Латарэвічу было толькі 33 гады на той момант, калі яго камуністы забілі, адсекчы яму галаву. Вось, і ягоная магіла цяпер там знаходзіцца перад касцёлам. Камаі, Пастаўскі раён, Віцебская вобласць, касцёл Яна Хрысціцеля. Тут таксама не трэба доўга шукаць абарончыя рысы. Мы бачым вежы, мы бачым байніцы. І тут яшчэ цікавая асаблівасць, што падчас паўночнай вайны, калі шведы прайшліся па беларускай зямлі, гэты касцёл трымаў абарону, і яго бамбілі з гарматаў, і ў сценах застрялі каменныя ядры. І гэтыя ядры пасля вырашылі не даставаць, каб яны засталіся на памяць і нагадывалі пра падзеі той вайны. І сёння, калі абысці касцёл кругом, вот нават спераду вы бачыце, вот тут одно ядро у нас ёсць, і вось тут збоку другое ядро тарчыць. Вось, і калі абысці касцёл кругом, то іх там можна колькі штук налічыць, якія нагадваюць нам пра гэтую вайну. Нехта кажа, што гэта байка, што гэтыя ядры туды нейкі ксёндз спецыяльна замураваў для таго, каб турыстам расказваць. Як бы там ни было, байка хорошая, нават калі гэта байка. Мураванка, Шчучынскі раён, Гарадзенская вобласць, таксама гэты храм, якому больш за 500 гадоў, это дакладна можна сказаць. Вось паглядзіце на гэтыя вежы, на гэтыя байніцы ў гэтых вежах. Так, вось тут другі ярус байніц ёсць па колу гэтага храма, так, вось байніцы таксама. Гэтыя вокны былі хутчэй за ўсё расшыраныя ў пазнейшы час, хутчэй за ўсё яны былі ў 2 разы меншыя, каб да іх немагчыма было дацягнуцца. Але і сёння мураванка стварае ўражанне абсалютнага замка, дзе яшчэ можна і маліцца ў той жа час, разумееце? Вось. І такіх храмаў на нашай зямлі было 3, якія выглядалі вось у падобным стылі. Гэта мураванка, гэта Сынковічы, пра які мы яшчэ скажам, і трэці храм гэта Супрасель пад Беластокам, які быў зруйнаваны, а цяпер ён адноўлены. Гэты храм, вось яны 3 абарончыя храмы, якія былі збудаваны ў падобным стылі ў адзін і той жа час у пачатку 16 стагоддзя. Ідзем далей. Наваградак, Барысаглебская царква, зноўку ж гэта пачатак 16 стагоддзя, Гарадзенская вобласць. Паглядзіце, як высока размешчаныя вокны. Вось это той выпадак, калі іх не панізілі і калі яны засталіся ў такім выглядзе, у якім былі. Паглядзіце на гэтыя магутныя вежы, дзе вокнаў зусім няма, толькі наверсе байніцы ёсць, так? Ну і, канечне, тут адразу рысы абарончага храма відаць, тут нават не трэба нічога расказваць. Ідзем далей. Кальвінскі збор у Кухтычах, Уздзенскі раён, Менская вобласць, 1560-е гады. Хтосьці кажа, што гэта псеўдаабарончы храм, што ён не меў такіх функцыяў, проста будаваўся ў такім абарончым рамантычным стылі. З Кухцічамі звязанае жыццё і дзейнасць Магдалены Радзівіл з роду Завішаў, слаўнай мецэнаткі, якая фундавала першую адзіную кніжку Максіма Богдановича «Вянок», якая падтрымлівала рублём усю беларускую культуру у самым пачатку 20-го стагоддзя, і без якой, канечне, мы б не мелі многіх кніг і многіх падзеяў. І вы ведаеце, што 2 гады таму прах Магдалены Радзівіл вярнуўся на радзіму. Яна пасля рэвалюцыі была вымушана уцякаць ад камуністаў,
памерла ў Швейцарыі, была пахаваная там, і 2 гады таму яе прах вярнуўся на радзіму і пахаваны цяпер у Менску у касцёле Святога Роха. Па 2 прычынах. Па-першае, храм у Кухцічах стаіць у руінах, і немагчыма яго тут пахаваць было прах. А па-другое, яна жыла ў Менску, і Менск для яе гэта быў не чужы горад. Ідзем далей. Слонім галоўная сінагога, зноўку ж Гарадзенская вобласць, абарончы храм, і, дарэчы, адна з 2 сінагог у Беларусі, дзе ўнутры захаваліся каляровыя роспісы. Адна ў Слонімі, другая ў Ашмянах. Такія сінагогі знаходзяцца. Смаргонь, касцёл Міхала Арханёла. Тут таксама не трэба вам паказваць абарончыя рысы. Гэта і вежа, вон яшчэ адна маленькая вежа ёсць паміж вежай і асноўным будынкам. І зноўку ж вось гэтыя вокны, яны хутчэй за ўсё былі вышэйшыя. Вось эта частка была ўжо пазней уніз пашыраная. Вось Сенковічы. Дарэчы, звяртаю вашу увагу на націск. Вельмі часта гавораць Сынкавічы, а запомніць націск вельмі лёгка. Жыровічы, Сынковічы. Гэта тапонімы, утвораныя па адным прынцыпе, якія да таго ж яшчэ і блізка адно ад аднаго знаходзяцца. Вось, у чыстым выглядзе замак. Значыць, святар, который там служыць, перакананы, што гэта замак Вітаўта, таму што паводле легенды Вітаўт хаваўся у нейкім храме, і пасля гэты храм там разбудаваў замак. Ну, карацей, я таксама страшна люблю такія байкі. Вось. Ну, і гэты храм і так выглядае як замак, тут нават нічога прыдумляць не трэба. Вы бачыце, вось шэраг галерэй абарончых, так, якія там машыкулі, па-мойму, называюцца, вот менавіта ў такім выглядзе. Вось яшчэ абарончыя байніцы на вежах ёсць. Карацей, тут можна было, я думаю, доўга абарону трымаць. І звярніце ўвагу, як высока ад зямлі знаходзяцца вокны. Каб у іх немагчыма было залезці, у большасці храмаў яны вот так вот абніжаныя былі, а тут вот Сынковічы засталіся так, як ёсць. Ідзем далей. Чарнаўчыцы, это пад самым Берасцем, Траецкі касцёл. Гэты касцёл будавалі радзівілы. І вось, дарэчы, вось гэтая вежа, якая проста падобная да вежы ў Несвіжы, яна ўжо будавалася якраз як званіца касцёла, так? Уключана ў касцёльную тэрыторыю, касцельная агароджа да яе прымыкае. Ну вось мы з вами прайшліся па абарончых храмах. Цяпер варта сказаць, што ў Беларусі ёсць адзін дом-крэпасць. Ён знаходзіцца на самай мяжы з Літвой. Там ёсць памежны пераход Беняконе у Воранаўскім раёне. І у Беняконях, дарэчы, пахаваная Марыля Верашчака, каханая Адама Міцкевіча, прямо там каля касцёла ў Беняконях яна пахаваная. І у Гайцюнішках, які літаральна 2 кіламетры ад Беняконяў, захаваўся вось такі дом-крэпасць. Нонхард. Хто такі Нонхард? Бачыце, такое не зусім беларускае прозвішча. Насамрэч, Нонхард быў галандцам. І Пётр Нонхард, ён быў запрошаны у Вільню быць галоўным архітэктарам Вільні. Паколькі Гайцюнішкі ад Вільні кіламетраў 30, то Нонхард пабудаваў там сабе лецішча. Вот такое вот сціплае абсалютна лецішча, каб было куды на выходны прыехаць, грады пасадзіць, бульбу пасадзіць вот каля лецішча. Так што, ну, ўсё як у звычайных беларусаў. І паколькі Нонхард, ён быў вельмі захапляўся вось такой абарончай архітэктурай, у яго яшчэ быў сябар, інжынер па прозвішчу Ван Дадан. Вот яны пабудавалі Нонхарту такое лецішча ў выглядзе крэпасці. З 4 вежамі, з байніцамі ў гэтых вежах, з маленькімі вокнамі. Больш за тое, выбіраючы гэтае месца, яны пабудавалі яго пасярод балота. Для чаго? Для таго, каб немагчыма было артылерыю і гарматы блізка падцягнуць да гэтай крэпасці. І трэба сказаць, што падчас паўночнай вайны гэта спрацавала, таму што была спроба штурму гэтай крэпасці, але на першым паверсе знаходзіўся гарнізон, сидзелі салдаты, якія адстрэльваліся, а артылерыю немагчыма было блізка падкаціць, таму што там кругом балоты былі. І вось гэты крэпасць, дом выстаяў падчас вайны, хоць у тую вайну нават Несвіжскі замак не выстаяў. Так што бачыце, які Нонхард быў талковым дзядзькам. Сёння ў Гайцюнішках знаходзіцца псіхбальніца, прычым для людзей, якія здзейснілі злачынства. Вось у Беларусі ёсць 2 такія псіхбальніцы. Для мужчын яна знаходзіцца ў Гайцюнішках, а для жанчын яна знаходзіцца ў Гомелі.
То бок там знаходзіцца ўзброеная ахова, там ёсць корпус для людзей, которые здзейснілі цяжкія злачынствы, забойствы, там краты на вокнах, а тут таксама трымаюцца хворыя псіхічна, але такія, скажем так, якія не ўяўляюць небяспекі. І трэба сказаць, што галоўная лекарка гэтай бальніцы вельмі натхнёны гісторыяй чалавек. Яна, бачыце, прывяла ў парадак гэты будынак, герб размясціла на фасадзе, і ўнутры стэнды павесіла з гісторыяй гэтага будынка, і сама цікавілася гісторыяй гэтага будынка. І так што, дзякуючы ёй, туды можна прыехаць. Канешне, па ўсім будынку хадзіць нельга, бо гэта рэжымны аб'ект, але калі зайсці ў хол, то там вісяць стэнды, і можна гэту інфармацыю, значыцца, паглядзець. Ну і такі дом-крэпасць у Беларусі, вы бачыце, толькі адзін захаваўся. Наступны раздзел называецца «Замкі без замкаў». І на маю думку, конечно, это самый цікавы раздзел, таму што гэта тое, што не на паверхні. Абарончыя храмы вы можете знайсці ў інтэрнэце, замкі вы можете знайсці ў інтэрнэце, крэпасці вы можете знайсці ў інтэрнэце, а вось тое, што тут змешчана, это яшчэ трэба паездзіць і па розных кустах пашукаць, так? Так вось, давайте з вами паглядзім. Старыя Пескі, Бярозаўскі раён, Берасцейская вобласць, сядзіба Пуслоўскіх. Паглядзіце на гэтую браму. 19 стагоддзе. Ні пра якія замкі ўжо не ідзе гаворкі. Больш за тое, пасля трэцяго падзелу Рэчы Паспалітай, калі Беларусь аказалася пад расійскай акупацыяй, было забаронена будаваць замкі. Увогуле рабілася ўсё, каб выбіць з нас памяць пра наша слаўнае мінулае, пра нашу еўрапейскую гісторыю. Чаму ў Менску цар узарваў ратушу? Узарваў ратушу натуральным чынам. Таму што ратуша – гэта адзнака еўрапейскасці, так? Гэта адзнака магдэбургскага права. Чаму было забаронена будаваць замкі? Для таго, каб вы не помнілі, хто вы такія. Для таго, каб вы не помнілі, што вы еўрапейская нацыя, якая жыла ў замках, а не толькі ў драўляных хатах. І вось пасля таго, як было забаронена будаваць замкі, наша арыстакратыя, наша шляхта стала выкручвацца хто як можа з гэтай сітуацыі, таму што хацелася жыць у замках, хацелася бачыць гэта перад сваімі вачыма. І вось гэтая брама сядзібы Пуслоўскіх збудавана абсалютна ў замкавым стылі, хоць ніякіх абарончых функцый яна не несла і не выконвала. Але вот па сённяшні дзень, бачыце, яна захавалася, і можна туды прыехаць і яе паглядзець. Вось сядзіба Флер'янава, сядзіба Бохвіца, Ляхавіцкі раён, Берасцейская вобласць. Это таксама, дарэчы, цікавы прыклад, дзе асноўны аб'ём сядзібы, ён збудаваны з дрэва, і вось такі прыгожы фасад, такія франтоны, збудаваныя з цэглы. Паглядзіце на гэтыя вежачкі, паглядзіце на гэта неагатычныя вокны, на гэтыя зубцы на даху, так. Ну, вось як бы не было магчымасці пабудаваць замак, але была магчымасць зрабіць, каб твая сядзіба хоць трошку нагадывала замак. І гэта, дарэчы, вось цікавы прыклад, калі гэтую сядзібу зараз выкупіла пара людзей, которые ўжо выйшлі на пенсію, і аднаўляюць як могуць, ну як аднаўляюць, я бы сказаў, падтрымліваюць свой стан гэтага дома. Вось, неаднойчы в інтэрнэце былі гутаркі з гэтымі цудоўнымі людзьмі, яны ахвотна праводзяць экскурсіі тым, хто прыязджае да іх туды, і заклікаюць ім дапамагчы, ахвяраваць, калі нехта можа, на тое, каб яны вось маглі неяк аднаўляць гэты цудоўны будынак такі. Наступны аб'ект – гэта Шчорсы, Мураванка Храптовічаў, Наваградскі раён. Гэта мясціна Адама Міцкевіча. Значыцца, сам палац Храптовічаў знаходзіўся трошку ў баку, ад яго зараз засталіся гаспадарчыя карпусы, руіны унікальнай бібліятэкі засталіся, якая была найбагацейшая ў Беларусі. А тое, што мы бачым з вами на фатаграфіі, гэта гаспадарчы двор. Вялікая тэрыторыя, абнесеная цагляным плотам, па баках стаяць дзве вежы. Яны яшчэ такімі раней купаламі былі накрытыя, на адной вежы нават часткі этого купала захаваліся. І вот можаце сабе ўявіць, гаспадарчы двор, сарай, стайня, гумно, свіран. Это абсалютна утылітарныя пабудовы, якія можна было ўзвесці ў больш спакойным стылі, ў больш спакойным выглядзе. Але вось гэта імкненне нашых продкаў да прыгожага.
У іх, бачыце, тады каровы і коні жылі прыгажэй, чым мы з вами сёння жывем. Каровы і коні жылі вось у такім вось замку. І, канешне, гэтая мураванка – это найвялікшы ў Беларусі гаспадарчы двор па плошчы, які збудавалі храптовічы. Канешне, яна прыцягвала ўвагу, я думаю, што і ў тыя часы, канешне, яна прыцягвае ўвагу ў наш час. Ну вось, за савецкім часам ёй карыстаўся мясцовы калхоз. Па прызначэнню, там, я яшчэ быў у пачатку 2000-х, там сена захоўвалі, і штосьці там амбары нейкія былі. Ну вот сёння ўсё паступова разбураецца, прыходзіць вось у такія руіны. І, дарэчы, Шчорсы – это месца, звязанае таксама з Адамам Міцкевічам, таму што ў гэтай бібліятэцы Храптовічу юны Міцкевіч, я думаю, правёў шмат дзён і шмат што прачытаў, шмат чаму навучыўся. Ідзем далей. Вось знаёмы, я думаю, вам аб'ект, чыгуначны вакзал у Парэччы пад Гародняй. Ну, чым вам не замак, правда? Чыгуначны вакзал можна было б збудаваць як проста такі квадратны будынак, вокны, дзверы, дзе ты сядзіш і чакаеш цягніка. Але паглядзіце на гэты цудоўны будынак, які сапраўды выглядае як замак. Бачыце, вось тут контрфорсы ёсць. Тая дэталь, пра якую мы з вами гаварылі, это такія трохвугольныя падпоркі сцен, якія там павінны абарончую функцыю выконваць. Ну, канешне, на этом вакзале ніякай абарончай функцыі яны не выконваюць, а проста збудаваныя для прыгажосці, для таго, каб гэты вакзал выглядаў як замак. Ідзем далей. Ворша, чыгуначны вакзал. Ну, вось это, дарэчы, той прыклад, калі сёння ў гэтым будынку не пазнаць былой велічы, і таму тут вам уставіў стары фотаздымак гэтага аршанскага вакзала. Бачыце, асноўны аб'ём захаваўся. То есть вось будынак, які стаяў, такі і стаіць. І за савецкім часам, для таго, каб выбіць у нас з галавы абсалютную памяць пра тое, што нашы продкі любілі жыць у замках, так, зруйнавалі вежы, зруйнавалі вось гэтыя зубцы, з другога боку таксама вежы былі, і пакінулі проста такі вось квадратны будынак, дзе нічога не выдае былой велічы. Хаця вы бачыце, што вось гэтыя дзве штукі абапал уваходу, гэта якраз часткі былых вежаў. Я спадзяюся, што рана ці позна, канешне, іх адновяць, і што вакзал у Воршы будзе зноўку выглядаць вось так цудоўна, як і раней. Ідзем далей. Гародня, ваданапорныя вежы, сядзібы Румлёва ці Румлевая, чуў розныя націскі, 880-е гады. Вось гэта таксама прыклад, калі утылітарную пабудову, як вежу, так, ваданапорную, можна было б збудаваць у спакайнейшым стылі. Але яе пабудавалі, вось нібыта гэта замкавая вежа, і бачыце, вось мы можам яе глядзець. Залесся, вось гэта таксама прыклад, калі здавалася б стайню, дзе стаялі коні, вось узвялі ў такім вось замкавым стылі. І бачыце, з вежамі, з рознымі. Ну, вот, на жаль, это ўсе будынкі імкліва разбураюцца, а некаторыя з іх яшчэ і зносяць, як недаўна адбылося. Скідаль, зноўку ж знаёмая вам мясціна пад самай Гародняй. По-моему, там каля вось гэтых вежаў цяпер будынак мясцовага рауса знаходзіцца. Я там, калі прыязджаў, фоткаў, там побач міліцэйскія машыны якраз стаялі. Ну, вось вам брама, так? Што такое брама? Два слупы, на якой вароты вісяць. Не, пабудавалі дзве вежы са спічастымі такімі шпілямі, з такімі вокнамі у выглядзе байніц, з такімі ўваходамі. Ну і вось такі атрымаўся маленькі замак, хаця гэта толькі звычайная брама. Грушаўка, пахавальня Рэйтанаў, таксама, бачыце, у такім рамантычным стылі створаная. З Грушаўкай звязанае жыццё Тадеуша Рэйтана, слаўнага героя нашай гісторыі. Вы помніце, падчас падзелу Рэчы Паспалітай такая карціна ёсць, дзе Рэйтан ляжыць і кажа: «Забійце мяне, не забівайце айчыну». Это калі вось Рэч Паспалітую разрывалі на часткі, так? Лебедзева пад Маладэчным, таксама пахавальня, бачыце, і вежы, і такія вокны спічастыя, і ўсё на свеце. Можна было б такую пахавальню збудаваць у спакайнейшым стылі, але збудавалі яе як такі маленькі замачак, так? Касцёл у Ліпнішках святога Казіміра, 1910 год, Іўеўскі раён.
Вось мне нейкі такія брытанскія замкі нагадвае, збудаваныя з апрацаваных камянёў. Вось класны прыклад з Вялікай Ліпы пад самым Нясвіжам. Вот хто з вас быў ці будзе ў Нясвіжы на экскурсіі, то можна заехаць вось туды ў Вялікую Ліпу і паглядзець. Вось на будынку справа вы бачыце стайню. Гэта сядзібная брама, дзе справа і злева прыбудаваны стайні для коней. І вось калі зайсці ў сярэдзіну гэтай брамы, то там вот такія два рыцары, такія картушы аб'ёмныя, гарэльефы можна пабачыць, так? Ну і, канешне, неверагодна, што яны захаваліся да нашага часу, таму што вы разумееце, што у іх былі ўсе шансы не захавацца, што іх маглі, канешне, разбіць і знішчыць. Ну і вось таксама прыклад, калі людзі проста ў браме, ў стайне вырашылі штосьці такое замкавае зрабіць і вылепілі сабе такіх рыцараў. Лентупы, Пастаўскі раён, зноўку ж прыклад таго, як гаспадарчая пабудова, утылітарная, таму што ў даведніках напісана, што гэта вежа вендлярня. Што такое вендлярня? Там, дзе мяса вэндзілі, праўда? Мяса, кілбасы, палендвіцы ўсякія. Ну, можна было б яе проста зрабіць нейкую там 4 сцяны там, да, і дах. Не, пабудавалі, бачыце, замкавую вежу. А хтосьці кажа, што гэта не вендлярня, што гэта вось такі павільён, дзе яны там сядзелі і гарбату пілі ў замкавыя вокны гледзячы. Ну, што б там ні было, выглядае гэта неверагодна. Міхалішкі, касцёл Міхала Арханёла. Бачыце, ён не лічыцца абарончым храмам у чыстым выглядзе, але вось гэта частка наперадзе, якая называецца барбакан, каля ўвахода, выдае тое, што будаўнікі гэтага касцёла дапускалі, што яму прыйдзецца несці абарону. Дарэчы, такая самая частка барбакан была ў Мірскім замку, каля галоўнага ўвахода, і некалькі гадоў таму рэстаўратары аднавілі яе падмуркі для таго, каб можна было проста ведаць, што яна там ёсць. Смілавічы, палац Манюшкаў. Цікава, што гэты палац належаў і агінскім, і манюшкам у розныя часы. Дзве сям'і, з якіх выйшлі вялікія кампазітары. Станіслаў Манюшка, які нарадзіўся зусім недалёка, наш з вамі слаўны земляк, стваральнік польскай нацыянальнай оперы, у гонар якога палякі назвалі, вы ведаеце, вакзал чыгуначны не так даўно ў Варшаве, калі мы святкавалі 200-годдзе Станіслава Манюшкі. У гэтым палацы жыў ягоны дзядзька. Ён сюды да гэтага дзядзькі прыязджаў, і пэўныя сюжэты, якім Манюшка дзяліўся потым з сучаснікамі, яны былі натхнёныя якраз вось гэтым палацам. Ну, зноўку ж, разумееце, 18 стагоддзя ўжо не ішла гаворка пра нейкія абарончыя функцыі гэтага палаца, але вось вам вежа, вось вам зубцы на вежы, вось вам такі замак, у якім наш слаўны земляк, кампазітар, правёў шмат часу ў свае дзіцячыя гады. Новы Свержань, Петрапаўлаўскі касцёл, знаходзіцца пад Стоўбцамі. Гэты касцёл пабудаваў Радзівіл Сіротка, які фундаваў і касцёлы, цэрквы, і сінагогі, даваў грошы на пабудову храмаў розных канфесіяў. Ну, тут таксама можна знайсці абарончыя рысы, і ввогуле ён так вельмі строга гэты касцёл выглядае. Узда. Вось вам цікавы прыклад беларускай піраміды. У Беларусі захаваліся 3 пахавальні ў выглядзе піраміды. Адна з іх знаходзіцца пад Маладэчным, другая знаходзіцца пад Баранавічамі і трэця знаходзіцца пад Уздой. Гэта пахавальня роду Завішаў. Мы з вамі казалі пра Магдалену Радзівіл, пра яе маёнтак Кухцічы, кальвінскі збор, і гэта літаральна побач знаходзіцца. Значыць, чым гэтая пахавальня цікавая? Бачыце, яна збудавана больш за 200 гадоў таму. Калі ўвайсці там унізе, то там проста ёсць адтуліны, куды ўстаўляліся труны і закрываліся магільнымі плітамі. А вось наверсе гэтай пахавальні, вот калі вось так вот паглядзець, вот прыблізна ў гэтай частцы ёсць пакой, у які можна патрапіць толькі з вуліцы, толькі залезшы вот так вот па схілу гэтай пахавальні. Там вот з другога боку такая дзюрка ёсць, куды можна залезці. І калі заходзіш в гэты пакой, у цэнтры стаіць калона, якая падпірае вот эту верх, і эту калону можна вот так кругом абысці.
Для чаго гэты пакой зроблены, ніхто не ведае. Хтосьці кажа, што гэта проста канструктыўная асаблівасць, каб менш цэглы патраціць, верх падпёрлі калонай і проста накрылі схіламі з цэглы. А хтосьці кажа, што гэта месца, дзе праходзілі масонскія нейкія рытуалы, паседжанні. Ну, карацей, такія байкі, якія я вельмі люблю. Вось. Ну і гэта пахавальня дайшла да нас у такім някепскім стане. Я маю на ўвазе сам будынак, хаця самі пахаванні былі за савецкім часам разрабаваныя, косткі былі раскіданыя, і самі пахаванні да нас, на жаль, не дайшлі. Ну, але вот майце на ўвазе, што ў Беларусі ёсць такія сапраўдныя піраміды. Вось вам бровар, сядзібы стэмскіх альбо ястаржэмскіх, ястэмскіх, іхнае прозвішча пішуць па-рознаму. Хойніцкі раён, Гомельская вобласць. Вот вы можете уявіць, колькі паверхаў? Раз, два, тры, чатыры, 5 паверхаў, вежы, як у нейкім шатландскім замку. А гэта ўсяго толькі бровар, спіртзавод, так, дзе спірт рабілі, піва рабілі, я не ведаю, штосьці там, карацей, выпіўку розную рабілі. Ну і вот можете сабе ўявіць, якімі трэба было быць рамантычнымі людзьмі, каб бровар, спіртзавод пабудаваць, ну, вось у такім вось выглядзе шатландскага замка. Варняны, яшчэ адна вежа, прызначэнне якой абсалютна незразумелае. Таму што там была сядзіба, каля этой сядзібы ёсць сажалка, і у этой сажалкі ёсць такі остраў, выспа. І вось на гэтай выспе пабудаваная вежа. Для чаго яна пабудаваная? Што там рабілі ў гэтай вежы? Ніхто не ведае. Але факт застаецца фактам, што вось эта вежа стаіць да нашых дзён. Яна у вельмі добрым стане, адноўленая. По-моему, яна належыць мясцоваму, там, не ведаю, краязнаўчаму музею, нешта такое. Карацей, сэнс такі, што яна абсалютна ў парадку, туды можна патрапіць усярэдзіну. І да гэтай выспы ідзе адкідны мост, які гэты мост, калі падняць, адкінуць, то на гэты востраў ніяк немагчыма больш патрапіць. Ну, ідзем далей, Красны бераг, пад Бабруйскам, паміж Бабруйскам і Жлобіным, скажем так, сядзіба Козел-Паклеўскіх. Ну, зноўку, з чым вам не замак? Хоць збудаваная ў 1890-х гадах нашым знакамітым родам Козел-Паклеўскіх. Ну, пасля яна перайшла там да расійскага генерала, які прыляпіў на фасад кажаноў, унутры там нейкіх вампіраў навылепліваў. І зараз гэтая сядзіба адноўленая, там музей знаходзіцца. І вельмі раю вам наведаць, таму што па задуме гаспадароў гэтай сядзібы кожная зала была пабудаваная, абсталяваная ў розным стылі. Адна зала гатычная, другая зала бараковая, трэцяя зала ў стылі класіцызма. І вельмі цікава хадзіць з пакоя ў пакой і назіраць вось такое перамяненне стыляў. Ідзем далей. Менск, ваданапорная вежа, якая ўваходзіла ў комплекс пабудоваў чыгуначнага вакзала і захавалася да нашых дзён у вельмі добрым стане, хоць усярэдзіне там нічога няма. Ну вось зноўку ж вам прыклад таго, як утылітарная пабудова, ваданапорная вежа, якую можна было узвесці ў значна спакайнейшым стылі, была ўзведзена ў стылі замка, таму што нашы продкі не маглі жыць без замкаў. Бачыце, яны любы хлеў, любую стайню, любую ваданапорную вежу стараліся зрабіць замкам. І гэта мяне вельмі захапляе. Райца, Карэліцкі раён, гэта зусім блізка ад Мірскага замка, зусім блізка ад Залесся, дзе нарадзіўся Адам Міцкевіч. Ну, вось вам яшчэ адзін прыклад, дзе царква, якая ўжо не мела ніякіх абарончых рысаў, была пабудавана ў такім выглядзе вельмі нармальнага і прыгожага прыстойнага замка. Ну і, дарэчы, ведаеце, з этой царквой была такая гісторыя ў савецкі час. Камуністы паспрабавалі яе разбурыць, падагналі тэхніку і нават разбурылі алтар, разбурылі апсіду. І, як мне расказваў святар, які там служыў, што пасля гэтага чалавека, які кіраваў гэтым бульдозерам, вельмі хутка ён загінуў нейкай незразумелай смерцю. Там малады чалавек даволі быў, а потом бах, і проста вот мёртвым яго знайшлі. Дарэчы, такія гісторыі шмат у якіх мясцінах расказваюць, што людзі, якія руйнавалі храмы, пасля здабывалі сабе сабачую долю. Співаліся, танулі, проста там пад плотам гінулі.
і гэтак далей. Ну, я думаю, што да, такое, напэўна, магло быць. Ну і вось цяпер гэта царква Святой Варвары вот стаіць у такім выглядзе. Заднюю сцяну адбудавалі, апсіду адбудавалі нанова, а ўся царква вот захавалася некранутай. Стайкі, сядзіба Лашкевічаў. Дарэчы, раней гэтае месца, гэтая сядзіба належала Пушкіным. Вы ведаеце, што род Пушкіных, адкуль паходзіць вялікі рускі паэт Александр Пушкін, ён вельмі шчыльна звязаны з Беларусю, Пушкіны жылі ў Беларусі, і вось гэтая сядзіба якраз належала роду Пушкіных. Вы ведаеце, што ўнук і ўнучка Пушкіна пахаваныя ў Беларусі. У Наваградку на могілках пахаваны ўнук Александра Пушкіна, які загінуў, калі быў яшчэ дзіцёнкам, а пад Бабруйскам пахаваная ўнучка Пушкіна, якая там пражыла большую частку свайго жыцця. Яна выйшла замуж за некага там расійскага вайскоўца, якога направілі сюды служыць, і яна памерла тут у Беларусі і была ў нас пахаваная, і сёння у тым мястэчку, дзе знаходзіцца яе магіла, кожны год, ці кожны некалькі гадоў, не помню, адбываюцца пушкінскія чытанні. Дык вось гэта сядзіба дайшла да нашага часу, сама яна ўжо з 19 стагоддзя стаіць на месцы сядзібы ранейшай пары. І што цікава, што самі гаспадары, вот паны Лашкевічы, якія ўжо канкрэтна гэты будынак узводзілі, паміж сабой называлі яго замкам. Вот захавалася такая інфармацыя, што паміж сабой яны яго называлі замкам. Ідзем далей. Малінаўшчына, пахавання Свентаржэцкіх. Вось это адна з трох у Беларусі пахавальняў у выглядзе піраміды. І што як бы дрэнна, што да яе нельга падысці, таму што яна знаходзіцца на тэрыторыі завода «Аквадзіў», які разлівае гарэлку пад Маладзечным. І поэтому вось я там быў, але толькі з-за плота можна яе гэтую пахавальню убачыць. Што, дарэчы, дазволіла ёй захавацца ў някепскім стане, таму што яна не разбураецца, ніхто там яе не расцягвае. Там здалёк я фоткаў, што яны нават магільныя пліты аднавілі. Так што, дзякаваць Богу, бачыце, і плюсы, і мінусы ёсць у тым, што яна на тэрыторыі гэтага завода «Аквадзіў» знаходзіцца. Ідзем далей. Палац Пуслоўскіх у Косаве. Добра вам вядомы, які знаходзіцца у Марачоўшчыне пад Косавым, дзе нарадзіўся наш з вамі герой Тадэвуш Касцюшка. Зноўку ж той прыклад, калі палац, які ўжо будаваўся ў паслязамкавую эпоху, быў збудаваны ў выглядзе замка. З такімі вежамі, з зубцамі, у такім абарончым стылі. Бачыце, ну, трэба было мець романтычную душу, каб пабудаваць дом, дзе ты жывеш у такім выглядзе. І зараз гэты палац аднаўляецца. Слава Богу, гэты фотаздымак ужо састарэў. Туды ўжо можна ўвайсці ў сярэдзіну і пабачыць такую невялікую экспазіцыю. Ёсць ідэя, калі ўвесь палац будзе адноўлены, што там будзе музей знаходзіцца, і ЗАГС, і гатэль для турыстаў. Ну і я вельмі рады, што гэтыя планы, яны імкліва рэалізуюцца. І трэба сказаць, што рэалізуюцца не самым горшым чынам. Вось менавіта берасцейскія рэстаўратары захавалі тэхналогіі, захавалі майстэрства для таго, каб аднаўляць такія аб'екты. Ідзем далей. Медычная школа ў Гародні часоў Панятоўскага. Ну і я думаю, што гэты будынак добра вам знаёмы. Бачыце, мне ён спадабаўся для гэтага спісу вось гэтымі сваімі вежамі па баках, да якіх так і хочацца дамаляваць нейкія шпілі яшчэ, або уявіць, што гэта такі замак. Палац Булгака ў Жылічах, ён захаваўся толькі напалову, таму што падчас вайны немцы разабралі частку гэтага палаца для таго, каб выкласці з гэтай цэглы дарогу. Ім там трэба было кудысьці там штосьці прасоўвацца вайсковым сілам, і яны з гэтай цэглы забрукавалі дарогу. Да гэтага моманту, пакуль частка палаца не была разабрана, это быў самы вялікі ў Беларусі палац. Так, ну, калі казаць пра род Булгакаў, то, канешне, вы ўсе ведаеце Яна Булгака, бацьку беларускай фатаграфіі, які пакінуў нам вялікую спадчыну, а калі б ягоная фотамайстэрня ў Вільні не згарэла, то эта спадчына была б у дзесяткі разоў большая. Сёння гэты палац аднаўляецца, ужо яго можна часткова наведаваць, ягоная частка ўжо адноўленая, а ў другой частцы зараз ідзе рэстаўрацыя.
Вось. І гэта вельмі цешыць, таму што усходняя Беларусь па розных прычынах бедная на помнікі архітэктуры, а гэта якраз у той выпадак, дзе мы можам шыкоўны палац назіраць. Так, ідзем далей. Такі вот капліца, такі касцёл у мястэчку Багушевічы пад Березіном Менскай вобласці, бачыце, з такімі вежачкамі. Вось вам лякарня, якая як сапраўдны замак выглядае. Мёрзкі раён, Віцебская вобласць, мястэчка Дзесна. Вось вам брама сядзібы Оштарпаў у Дукоры. Это таксама вельмі добры прыклад. Пачакайце, я зараз зарядку возьму, подключу да ноутбука. Так. Так, то бачыце. Зараз одну секунду, каб нас з вами не адключыцца. О, подключу зарядку. Вось это той прыклад, калі гэта брама ўжо разбуралася, она стаяла ў руінах, не было ўжо ні даху, ні шпіля, нічога. І пасля там зрабілі музей у Дукоры і аднавілі цалкам гэтую браму. І там унутры цяпер экспазіцыя такая цікавая зроблена, якая паказвае розныя сядзібныя брамы нашай краіны. Вельмі хорошае месца, там можна і ў музей паглядзець з экспазіцыяй, і на катамаране пакатацца, і дранікі з'есці, і паглядзець, як гаршкі лепяць, і паглядзець, як мёд робяць. Так што вельмі такое класнае месца, дзе цэлы дзень можна пабавіць. Ідзем далей. Віцебск, пазямельна-сялянскі банк, абсалютна які як замак выглядае. Паглядзіце, якія вежы па вуглах, якія шпілі. Ну, і нават на гэтых вежах такія псеўдабайніцы з псеўдагалерэямі ёсць. Вось. Так што бачыце, нават банкі у нас нашыя продкі будавалі як замкі. Ідзем далей. Магілёў, пазямельна-сялянскі банк. Это той будынак, які намаляваны на нашай купюры у 200... Колькі это? 200 рублёў цяпер там ці колькі? Не помню. Раней это 200 тысяч, 20 рублёў цяпер, так? Вот ён намаляваны на нашай купюры. Так, ідзем далей. Ну, вось вельмі цікавая пабудова, ніхто не ведае, што гэта такое. Хтосьці кажа, што гэта паркавы павільён, хтосьці кажа, што гэта лазня, хтосьці кажа, што гэта альтанка. Это вось знаходзіцца ў Капыльскім раёне. Як ехаць на Слуцк, трэба там направа павярнуць, і вот стаіць такі павільён. Вот. У сядзібе Ёдкаў. Дарэчы, Наркевіч Ёдкі, альбо проста Ёдкі, гэта слаўны наш род, які меў шмат сядзібаў, і вы ведаеце самага значнага прадстаўніка гэтага роду, які быў беларускім Тэслам, быў алхімікам у сядзібе Наднёман, недалёка, дарэчы, ад гэтай сядзібы, праводзіў такія пэўныя эксперыменты, вы можете пачытаць пра іх в інтэрнэце, ёсць шмат артыкулаў. Ідзем далей. Бягомаль, бачыце, такая вось царква усіх святых, якая мне нечым нагадывае такі маленькі замак. Друя, Траецкі касцёл і кляштар, 1643 год. Таксама, слухайце, ну чым вам такі не замак з вежай, з такім палацам, тым больш, што і ўсярэдзіне там все цудоўна захавалася. Жупраны, Петрапаўлаўскі касцёл, мне ён нагадывае вось тую царкву ў Райцы, якую мы з вами бачылі. Ну, вельмі велічна выглядае. Ён нават на фатаграфіі ўражвае, но што ўжо казаць, калі паглядзець на гэта ўжывую. Падарожск, брама сядзібы Бохвіцаў, Ваўкавыскі раён, Гарадзенская, зноўку ж вобласць. У маёнтку Падарожска апошнія гады ідзе кіпіць вялікая праца. Наш з вами земляк Павел Бераговіч, які ўжо нарадзіўся ў Расіі, але памятае пра свае беларускія карані, выкупіў гэты маёнтак і стварае там музей беларускай шляхты. Ідзе вельмі вялікая праца, набыццё экспанатаў, стварэнне экспазіцыі. Я спадзяюся, што праз некалькі гадоў мы з вами зможам ужо гэты музей наведаць, а на гэты год у іх запланавана адкрыццё такога павільёна з кавярняй, з сувенірнай крамай. Так што я вас заклікаю ўжо пры магчымасці туды прыязджаць у Падарожск, таму што там ужо ёсць што паглядзець. Вольна, Траецкая царква. Бачыце, тут у нас ёсць вот этой контрфорсы, вось яны па баках ёсць гэтай царквы, спераду. Гэта таксама той прыклад, калі будынак ужо не меў ніякай абарончай функцыі,
але у памяць пра слаўнае мінулае наша замкавая быў расквечаны такімі вось элементамі архітэктуры. Ну вось вам Бегосава, вакзал 1924 года, зноўку ж з вежамі, з зубцамі, са шпілямі, што проста паказвае, што немагчыма з нас выбіць гэты замкавы дух, што мы нашчадкі грамадзянаў Вялікага княства Літоўскага, у якіх проста ў крыві жыве прага да замкавасці, да рыцарства. Па дарозе ў Гародню можна ў Шушынскім раёне вось такую сядзібу паглядзець, Галавіч-Полле. Там цяпер, па-мойму, дзіцячы дом, калі я не памыляюся, знаходзіцца, ну, але туды можна патрапіць і гэта пафатаграфаваць. Ратуша ў Чачэрску. Адна з немногіх беларускіх ратуш, якая дайшла да нас у арыгінальным выглядзе, таму што вы ведаеце, што ў Менску і ў Магілёве ратушы былі ўзарваныя і адбудаваныя нанова. Ну, а гэтая ратуша цікавая тым, што, па-першае, 18 стагоддзе, яна вельмі старая, па-другое, сам аб'ём ратушы цагляны, а вежы ў яе зроблены драўляныя. Вось адыміце гэтыя вежы ад ратушы, і будзе зусім не тое. А вось з вежамі, ну, паглядзіце, як яна велічна і класна выглядае, так? Там цяпер знаходзіцца краязнаўчы музей, можна ўсярэдзіне таксама пабываць. Ну, вось Барысаў, чыгуначны вакзал, так вось, як можна ўявіць тут з гэтымі вежамі таксама дамаляваць пэўны замачак з яго такі. Вось. Ну, вы ведаеце, канешне, наш самы вялікі, самы высокі ў Беларусі касцёл у Гервятах, Траецкі касцёл, вышыня ягоная там 60 з нечым метраў, калі не памыляюся, Астравецкі раён. Ну, дарэчы, гэты касцёл якраз патрапляе у небяспечную зону вакол нашай атамнай станцыі, якая плануецца да адкрыцця ў гэтым годзе. Вось. Вось трэцяя капліца пахавальня ў форме піраміды ў Баранаўскім раёне Берасцейскай обласці. Ну, вот яна да нас, канешне, у не вельмі добрым выглядзе дайшла, але такую піраміду тут можна вельмі добра ўгадаць і паглядзець. Сядзіба Жалудок, сядзіба Чацвярцінскіх, таксама ў Гарадзенскай вобласці, Шушынскім раёне. Вось, дарэчы, вось у гэтай сядзібе жыла цётка Эльжбета Радзівіл. Хто з вас памятае, я расказваў пра Радзівілаў, прыязджаў да вас. І вось Эльжбеціна цётка якраз выйшла замуж за Чацвярцінскага і жыла ў гэтым палацы. І Эльжбета, калі была маленькая, прыязджала да цёткі ў госці ў гэты палац. І якраз так успамінала, што якраз тады ў палацы адбыўся пажар, і яны жылі ў флігелі, а не ў самім палацы. Ну і флігель там таксама з такой вежай захаваўся. Яшчэ адна такая сядзіба, па-мойму, там цяпер якраз лякарня знаходзіцца, так? Вось вы бачыце на малюнку, як яна раней выглядала. Ну і, ў прынцыпе, гэтыя вежы захаваліся сёння. Чым вам не замак? Чым вам не замак з такімі абарончымі вежамі? Царква Святога Георгія ў Капыльскім раёне, вось тых Сунаяў, пра якія мы з вами ўжо казалі, таго паркавага павільёна. Таксама бачыце высокія спічастыя вокны, такія рэшткі ад вежы. Ну, ўсё гэта натхняе успомніць слаўнае нашае мінулае. Вось гэта яшчэ адна брама сядзібы, дзе сама сядзіба была абсалютна ў спакойным стылі, хата як хата. Вось. Ну, а браму вырашылі пабудаваць у такім замкавым выглядзе, для таго, каб кожны, хто прыехаў у госці, ўразіўся проста з першага моманту, толькі праехаўшы праз гэтую браму. Млын у Зябках, пад Глыбокім. Дарэчы, вот там цікавая такая мясціна, 3 самыя глыбокія нашыя азёры знаходзяцца якраз вот побач з гэтымі Зябкамі. Так? Это возера там Доўгая, і ў Сахновічах возера Гынькава, і трэцяе яшчэ возера. І там вот можна ўбачыць такі млын з контрфорсамі, з такой вежай, бачыце, і захапіцца ім. Ну, вось вам прыклад бібліятэкі, якая пабудаваная як сапраўдны замак. Это вельмі блізка ад Менска, 30 кіламетраў. Гэта мястэчка Станькава, сядзіба Чапскіх. Тут жыў Караль Чапскі, самы круты менскі мэр за ўсю гісторыю Менска.
І бібліятэку сваю яны вырашылі пабудаваць у выглядзе замка. Яны самі называлі яе скарбіс, таму што гэта была не толькі бібліятэка, у іх была калекцыя манет, калекцыя мінералаў, калекцыя твораў мастацтва, якую яны захоўвалі тут. Фактычна это такая сямейная скарбніца была. І яшчэ ў 90-х, у 2000-х годах паўстала файная ідэя зрабіць тут такі музейчык, які бы паказваў шляхетныя роды Менскай там вобласці ці Меншчыны. Ну, на жаль, пакуль што гэта так і засталося на ўзроўні ідэі, але гэта бібліятэка знаходзіцца на тэрыторыі дзіцячага дома, што як бы яе захоўвае, таму што яна пад наглядам, ніхто яе не разбурае, ніхто яе не раскрадае, і можна прыехаць і проста вось яе гэту бібліятэку паглядзець. Вялікая Сваротва. Звяртаю вашу ўвагу, што гэта адзіная ў Беларусі трохвугольная царква. Я думаю, што вы іншых трохвугольных церкваў у Беларусі дакладна не назавеце. На абшарах Вялікага княства Літоўскага было 5 такіх церкваў, 2 з іх на тэрыторыі сённяшняй Беларусі. Ніхто да канца не ведае, чаму яна была збудаваная трохвугольная, гэта царква. Это, дарэчы, вельмі блізка ад Завосся, дзе нарадзіўся Міцкевіч. Это можна аб'яднаць, калі вы паедзеце ў Завоссе, наведаць таксама і Сваротву. І версіі, чаму яна трохвугольная, ёсць розныя. Значит, першая версія, што это ў гонар Святой Троіцы, так? Бог Отец, Бог Сын і Бог Святы Дух, таму гэтая царква трохвугольная. Другая версія гэта тое, што это быў перыяд уніяцтва, і ў гэтую царкву зробленыя 3 ўваходы для таго, каб прадстаўнікі 3 канфесіяў маглі там маліцца і вот раўназначна заходзіць з розных бакоў. Вось. І трэцяя версія такая, што проста сэканомілі, таму што 3 сцяны пабудаваць выгадней, чым 4 сцяны. І вот што архітэктар сэканоміў, пабудаваў 3 сцяны. Першапачаткова царква была драўляная, пасля яна згарэла. І ў 1823 годзе канюшы вялікага князя, былога вялікага князя, Мікалай Аўсяннік з роду аўсяннікаў пабудаваў гэтую вот мураваную менавіта царкву. Яна дайшла да нас абсалютным цудам, таму што яшчэ 15 гадоў таму яна стаяла ў руінах. Вось вышэй акна нічога не было, даху не было, сцены былі разваленыя, і у суседняй вёсцы жыў святар, які пражыў больш за 90 гадоў, Георгій Стапун, яго не стала некалькі гадоў таму. І вось ён за сваё жыццё здзейсніў такі подзвіг. Ён цалкам адбудаваў 2 храмы. У сваёй вёсцы, дзе ён жыў, захаваліся руіны царквы, якую ён аднавіў, і вось у вёсцы Вялікая Сваротва. Ён знайшоў спонсараў, знайшоў грошы і з руінаў аднавіў вось гэты храм. І, бачыце, адзіная ў Беларусі трохвугольная царква такім чынам была для нас проста уратаваная. Ідзем далей, яшчэ колькі з вамі аб'ектаў прагартаем. Это вот Траецкая царква ў Блоне, Пухавіцкі раён Менскай вобласці. Паглядзіце, якой вежай, з якім шпілем. Ну, просто вот любавацца хочацца такімі аб'ектамі. Касцёл святога Антонія Падуанскага ў Рагачове, які вот у паўразбураным выглядзе дайшоў, але цяпер аднаўляецца, належыць вернікам гэты касцёл. Вось, это Воўпа, касцёл Яна Хрысціцеля, касцёл, у якім мела шлюб Ларыса Антонаўна Геніюш. І бачыце, хоць ён і драўляны, і вельмі стары, але дзякаваць Богу, гэты касцёл захаваўся, там рака Ваўпянка ёсць у гэтым мястэчку. Калі будзеце вандраваць па мясцінах Ларысы Геніюш, то можна гэты храм будзе паглядзець. Шчэрчыцы, капліца-пахавальня, зноўку ж Гарадзенская вобласць. Вось гэта такі брат-блізнюк касцёла ў Воўчыне. Вельмі падобныя па архітэктуры гэтыя 2 храмы. Ну, Воўчынскаму касцёлу пашанцавала больш, таму што ён да нас дайшоў у адбудаваным ужо выглядзе, ну, а капліца... Ну, проста, каб вы разумелі, вось эта капліца па вышыні, я не ведаю, як 5-павярховы дом. Тут вот нічога побач няма, каб маштаб зразумець, а насамрэч яна проста агромная, вот цяжка уявіць яе памеры гэтай капліцы. Вось такая сядзіба Маўрасаў у Тарнове, па дарозе ў Гародню можна паглядзець, у такім італьянскім стылі збудаваная, з вежай, з вежачкай. І вось это, дарэчы, класны прыклад, калі сядзібе знайшлі прымянення, мясцовая гаспадарка аднавіла гэтую сядзібу і раздала кватэры сваім супрацоўнікам.
цяпер у гэтай сядзібе вось жывуць супрацоўнікі мясцовай сельскагаспадарчай арганізацыі. По-моему, класна. Просто я гатовы быць аграномам, жывёлаводам і ветэрынарам для таго, каб пажыць у такой сядзібе. Вось. Лагойск палац Тышкевічаў, ад якога толькі руіны захаваліся. Вось, дарэчы, браты Тышкевічы, Яўстах і Канстанцін Тышкевічы, пачынальнікі музейнай археалагічнай справы ў Беларусі, першыя беларускія археолагі прафесійныя, якія сталі даследаваць курганы, праводзіць раскопкі на старадаўніх селішчах і заклалі археалагічную калекцыю, якая спачатку размяшчалася вось у гэтым палацы ў Лагойску, а пасля яны перадалі яе Віленскаму універсітэту, і віленская археалагічная калекцыя Тышкевічаў вось з гэтага палаца пераехала была ў Вільню. Вялікая Бераставіца, Гарадзенская вобласць, Дабравечнаскі касцёл, магутны, які хоць і закінуты, хоць і не дзейнічае, але у такім, ну, даволі некепскім стане гэты будынак да нас дайшоў. Бачыце, вось побач справа можна ўбачыць вясковую хату, каб зразумець маштабы гэтага касцёла. Капліца ў Бешанковічах на могілках з такімі вежачкамі спічастымі. Праз Бешанковічы Наполеон праходзіў, там захаваўся палац Храптовічаў, якім Наполеон ночыў. Вось, і апроч гэтага там можна яшчэ ўбачыць вось такую каплічку на могілках. Ратуша ў Віцебску, 1775 год, таксама адна з немногіх беларускіх ратушаў, якія захаваліся і дайшлі да нас у арыгінальным выглядзе. Ёсць фотаздымак, дзе Васіль Быкаў стаіць на фоне гэтай ратушы. Адзін з самых знакамітых гарадзенцаў, так, Васіль Быкаў. Баранавічы, пажарнае дэпо, такі тыповы праект, але вельмі мілы, сімпатычны, таксама з такой вежай, што прымушае азірнуцца, калі праязджаеш з ім побач. Задзвея, лядоўня сядзібы Чачотаў, Берасцейская вобласць. Ну, вось это той прыклад, калі, на жаль, фотаздымак састарэў, таму што за гэтыя гады, якія прайшлі ад яго, эта лядоўня напалову развалілася ўжо. Рухнула палова гэтай лядоўні, і цяпер у такім выглядзе вы ўжо яе не ўбачыце. Хаця, бачыце, вось тут ёсць такая, як псеўдагалерэя, псеўдабайніцы такія вот зробленыя. Ну, а што такое лядоўня? Лядоўня – это месца, дзе прадукты пад зямлёй захоўвалі. Фактычна, частка над зямлёй не мела ніякага, ну, сэнсавага прызначэння. Ну, хіба што там можна было пальцам пханыя кілбасы захоўваць, да, каб раней часу іх не з'есці. Бо калі дома захоўваць, адразу з'есці. А так пабудавалі адразу лядоўню і там павесілі эти кілбасы і там іх захоўвалі. Вось. Жамыслаў, палац у Мястоўскіх, Гарадзенская вобласць. Гэта копія палаца ў Лазенках, летняй рэзідэнцыі Станіслава Аўгуста Панятоўскага у Варшаве. Пан Мястоўскі настолькі захапляўся асобай Панятоўскага, што пабудаваў сабе палац як копію каралеўскага палаца, і нават мэблю сабе замовіў такую самую, як у караля, і сядзеў на тых самых крэслах, на тых самых зэдліках, што і кароль Панятоўскі. Ну, палац у Жамыславе мае незразумелы будучыню, незразумелы лёс, таму што ён ужо быў аднойчы прададзены з аўкцыёна, потым дзяржкантроль прыехаў, забраў у ўладальніка, старшыні там калхоза, который яго прадаў, далі штраф, што вельмі танна прадаў. Потым у палацы здарыўся пажар, ён часткова быў знішчаны агнём. І зараз нібыта зноўку ён займеў некага ўласніка. Я бачыў фотаздымкі, што там ужо пачаліся нейкія працы, штосьці з ім ужо робяць, аднаўляюць. Ну, канешне, для любога нашага помніка архітэктуры тое, пра што мы можам марыць, каб у яго з'явіўся гаспадар. Таму што самае страшнае, это калі будынак нікому не належыць, калі ў будынка няма гаспадара, і тады ягоныя дні проста злічаныя. Закозель, капліца-пахавальня Ажэшкаў. Вы ведаеце, што ў Гародні ёсць дом і музей Ажэшкі, так? Ну і вось у Драгічынскім раёне можна ўбачыць такую капліцу. Я таксама бачыў інфармацыю, што там ужо выдзелены нейкія сродкі на тое, каб ратаваць, таму што там дах пад пагрозай таго, што ён можа абрынуцца. І, канешне, калі нічога не рабіць, то праз пару гадоў мы гэту капліцу ўжо ў такім выглядзе не ўбачым. Вось, Бяроза, касцёл святога Іосіфа, дакладней тое, што ад яго асталося.
у манастыры картузіанцаў у Бярозе. Это трэці па велічыні манастыр ордэна картузіанцаў у свеце. Глыбокая кармеліцкі касцёл. Это, дарэчы, цікавы прыклад, калі спачатку будынак быў узведзены ў стылі класіцызма, пра што нам сведчаць вось гэтыя дзве вежы, якія захаваліся ў алтарнай частцы. А пасля Ян Глаўбіц, наш слаўны архітэктар, вынаходнік стыля віленскага барока, перабудаваў гэты касцёл у стылі віленскага барока. Вы бачыце вось тыя пярэднія вежы, якія цяпер на заднім плане. Вось. Ну і мы атрымалі такі вельмі цікавы храм, дзе дзве вежы ў стылі класіцызма, дзве вежы ў стылі віленскага барока. Дарэчы, пад гэтым касцёлам, які цяпер з'яўляецца праваслаўнай царквой, знаходзіцца самае вялікае ў Беларусі храмавае падзямелле, куды можна патрапіць, куды цяпер праводзяцца экскурсіі, таму што мясцовы краязнаўца Юры Калбасіч, ён з'яўляецца прыхаджанінам гэтай царквы і ахвотна праводзіць туды турыстычныя групы, каб паказаць ім сутарэнне гэтага храма. Вось, бачыце, сыраварня у Пружанскім раёне. Таксама цікавы прыклад, так, калі вот узялі стары будынак і разбудавалі да яго драўляныя часткі, пераўтварыўшы ў звычайную хату, дзе можна жыць. Я там быў усярэдзіне, там мілая сям'я жыве, яны нават дазволілі спусціцца ў падвал, у сутарэнне, і там такія скляпенні захаваліся старадаўнія. Вось, так што, ну, па-мойму, жыць у помніку архітэктуры гэта проста класна. Ну, вось такі касцёл у Барунах, бачыце, адна вежа, другая вежа. Вось, дарэчы, менскі касцёл святога Язэпа, калі аднаўлялі, то менавіта франтон касцёла ў Барунах узялі за прыклад, таму што, уласна, франтон касцёла ў Менску не захаваўся, а касцёл у Барунах вельмі прыгожы, вельмі падобны па архітэктуры, і таму яго ўзялі за ўзор. Ну вот мы з вами 99 помнікаў перагледзелі, і у якасці 100-га помніка я вам хочу паказаць вот такі класны аб'ект. У Паланэшцы, дзе стаіць палац Радзівілаў, дзе стаіць драўляны касцёл, 200-гадовы, проста насупраць касцёла, на агародзе мясцовы жыхар пабудаваў замак. І я гаварыў з гэтым чалавекам і пытаўся, кажу, што тут у вас за пабудова такая цікавая? Ён кажа, это гасцявы дом. Калі прыедуць да мяне госці, я іх у гэты гасцявы дом пасялю. Ну і мяне, ведаеце, вельмі гэта захапляе, таму што вось гэты замкавы дух, ён з нашых людзей проста невынішчальны. І калі ты не можаш пабудаваць сапраўдны замак, пабудуй хаця б такі замак у сябе на агародзе і працягвай гэтую традыцыю беларускай замкавай архітэктуры. Так што, ну, бачыце, гэты спіс са 100 аб'ектаў, ён не канчаткова, не закрыты, і кожны з вас можа для сябе працягнуць гэты спіс, але самае важнае – гэта навучыцца заўважаць такія рэчы і навучыцца ганарыцца нашым мінулым, ведаць нашае мінулае, таму што любіць мала, трэба яшчэ і ведаць. Вось. І калі пачынаеш вывучаць, што нават сёння можна ўбачыць у Беларусі, вандруючы, то аказваецца, што можна, ведаеце, не выязджаючы з Беларусі, кожны год глядзець сотні аб'ектаў, якія будуць вось так вось уражваць, і не трэба купляць дарагія пуцёўкі ў заморскія краіны. Так што, ну вот мы з вами толькі 100 аб'ектаў паглядзелі, насамрэч іх 1000. Я вас заклікаю вандраваць пасля канца пандэміі і заклікаю вас карыстацца вось гэтым сайтам Глобус Беларусі, які я вам паказаў на пачатку, Глобус Тутбай, дзе праграміст Андрэй Дыбоўскі вельмі дакладна сабраў усю нашу архітэктуру, упарадкаваў яе па абласцях, па раёнах, па тыпах, па стылях помнікаў. Вось, і гэта можна аглядаць. Так што вот так вот, ну, невялічкі вам такі агляд 100 беларускіх замкаў. Спасибо, Глеб. А вы могли бы выключить демонстрацию экрана, и чтобы мы видели друг друга? Так, Остановить. вот так вот, видать, червоная кнопка, так. Да, отлично. Там в чате был вопрос. Сейчас. Ага. Ну, По-моему, некалькі было пытанняў, да? Да. так, давайте. Ну вот, я вижу вопрос. Ці ведаеце вы, якая будучыня замка Белы Ковель у Смальянах? У Смалянах. Я не ведаю, каб былі нейкія рэалістычныя планы яго аднаўлення. Я ведаю, што ёсць праект, які зрабілі энтузіасты, і
улічваючы, што ад замка захавалася крайне мала, і знаходзіцца ён удалечыні ад нейкіх асноўных турыстычных аб'ектаў, турыстычных шляхоў, не думаю, што ў бліжэйшыя гады ягоная будучыня нейкая радасная, на жаль. Там яшчэ ад Аксаны было пытанне. Аксана, можаш быць, сама агучыш? Кто хочет озвучить вопрос, вы только микрофончик не забудьте включить внизу на панели слева. Привітання, Глеб. Привітання. Питання такое, ну, поскольку ви любите байки розные, як і я, то а що відомо про підземні ходи розные під замками? Ось, наприклад, кажуть, що треба по підземним ході можна було аж у Вільню дойти. Я думаю, што ў нашых продкаў з галавой ўсё было ў парадку, і будаваць падземны ход з Крэва ў Вільню это настолькі дорага і глупа, што ніхто б гэтым займацца не стаў. Ведаеце, значыцца, падземныя хады, я вам скажу, канешне ж, яны былі. Ёсць падземныя хады, якія былі адкрытыя, якія дакладна вядомыя. Напрыклад, у Несвіжы я ведаю 3 падземныя хады, пра якія 100% можна сказаць, што яны ёсць. Першы падземны ход, ён унутры замкавых валоў, і ён служыць для таго, каб падаваць боепрыпасы з аднаго вала на другі, і ў гэты падземны ход сёння нават пускаюць турыстаў. Другі падземны ход пад сажалкай злучае замак і касцёл. Я ведаю людзей, которые былі ў гэтым падземным ходзе. А пра трэці падземны ход распавядала сама Эльжбета, і ён таксама быў адкрыты ў 90-е гады, там нават была страшная гісторыя, калі 2 дзяцей загінулі ў гэтым падземным ходзе, і пасля гэтага яго замуравалі. Ён злучаў замак з кляштарам, который стаіць там за Несвіжам на гары, і сапраўды праз гэты падземны ход можна было выбрацца. Любы падземны ход выкарыстоўваўся толькі для аднаго, каб калі аб'ект будзе абложаны і акупаваны, каб можна было непрыкметна адтуль выбрацца і ўратавацца. У падземныя хады, там дзесяткі кіламетраў, па якіх можна было ездзіць на карэтах, я таксама такія байкі турыстам распавядаю, але, канешне, это ўсё міф. Дякую. Скажи, калі ласка, а у цябе ёсць такая адмысловая экскурсія па байках, мітах? Это кожная экскурсія такая, таму што, ведаеце, вот ёсць, чым журналіст адрозніваецца ад гісторыка. Калі ты гісторыка нешта пытаеш, ён не ведае, то ён скажа, я не ведаю, я пагляжу. А журналіст прыдумае і раскажа, правда, ну, калі нечага не ведае. І, ведаеце, я прыхільнік таго, каб глядзець на нашых суседзяў. Усе нашы суседзі будуюць гісторыю на нацыянальным міфе. Ты прыходзіш у палац вялікіх князёў у Вільні, і там размешчана мапа Вялікага княства Літоўскага, на якой зверху замест Вялікага княства Літоўска напісана Літува, так? І на этой мапе нанесены Вільня, Ліда, Наваграда, Крэва, і напісана, што это ўсё вот сённяшняя Літва, ад якой проста адшчапілі розныя кавалкі, вот усякія там беларусы з краю, так? І з усіх наших суседзяў мы самыя дурныя, таму што мы любім сябе азбядняць, мы любім сябе абіраць. Касцюшку забірайце, Манюшку забірайце, Міцкевіча забірайце, Радзівілаў забірайце. А мы з каўтуном у валасах будзем сидзець у гнілой хаце і казаць, што мы з гною вылезлі, вот, і Ленін нам лямпачку даў. Вот. Так што я прыхільнік таго, каб не збядняць сябе. І калі ёсць магчымасць нейкі гістарычны факт, скажем так, прыцягнуць на свой бок, то трэба гэта, канешне, рабіць заўсёды. Ага, дякую, Глеб. Там яшчэ от Татьяны Будник у нас есть питание. Расскажите, пожалуйста, о реконструкции старого замка в Гродно. Ну, я не ведаю, ці гэта пытанне для цябе, Глеб? Не, я ведаю не больш за вас, таму што я ж не архітэктар, я ж не даследчык. Мая пазіцыя толькі такая, гэта добра, што рэканструкцыя ідзе. Я бачыў спрэчкі, я бачыў сваркі, про тое, што купал не такі, стенку разбурылі, вежа не такая, тое не так, гэта не так. У тым выглядзе, у якім замак у Гародні да нас дайшоў, на жаль, ён прайграе еўрапейскім замкам і падобным аб'ектам у астатніх краінах Еўропы. І тое, што з ім варта было нешта рабіць, гэта адназначна. На жаль, у нас ёсць два варыянты. Альбо ён там, не ведаю, будзе далей стаяць, як хлеў нейкі, альбо з яго зробяць Дыснейленд. Вот зараз з замкаў у Гародні робяць Дыснейленд. І, ў прынцыпе, галоўнае, каб не разбуралі тое аўтэнтычнае, што да нас дайшло. То есть, умоўна кажучы, вот ведаеце, Мірскі замак аднавілі лепш, чым Несвіжскі, таму што ў ім не разбурылі старое. Вот у Несвіжскім замку шмат што панішчылі, калі аднаўлялі.
Улічваючы, што ў гарадзенскім замку толькі сцены да нас дайшлі, то бок ні ўбранні ўнутраныя, ні інтэр'еры, канечне, нічога этого не захавалася, то самае важнае, каб аўтэнтычныя часткі замка не разбураліся ў працэсе аднаўлення. А тое, што варта яго было аднаўляць, ну, канечне, ведаеце, я бачу нават меркаванні прафесіяналаў, у тым ліку і гарадзенцаў, гарадзенскіх гісторыкаў, пра тое, што замак набывае рысы замка, разумееце? Вот я бачу фоткі з-за Нёмана, ну, сапраўды цяпер на беразе Нёмана стаіць замак. А ведаеце, вот кажуць, што самая такая традыцыйная экскурсія па Беларусі — это гадзіну ісці ў чыстае поле, і потым гадзіну ў гэтым чыстым поле расказваць пра то, які замак тут стаяў. Ну, канешне, это катастрофа. І вот падыходзіў раней да замка і гаварыў, ведаеце, а вот тут была вежа, а вот тут былі зубцы, а тут яшчэ такая сцяна стаяла. Ну, колькі можна на пальцах расказваць пра нашыя замкі. Так што самім фактам тое, што замак аднаўляецца, я цешуся. Хоць я згодны з многай крытыкай пра тое, што пэўныя рэчы робяцца, ну, топорна і неадназначна. Ну, Глеб, тут еще есть одно питание, на которое, я попрошу тебя отказать, от Людмилы Пригожаевой, да? Спасибо, Глеб, очень интересно, ваше любимое место. И я, может быть, покуль Глеб думаю, попрошу шановные удзельники лекции написать ваши комментарии, водгуки относно того, что вы сегодня почули у чат. Добро? Я вельмі люблю гарады-музеі, куды можна прыехаць і правесці там некалькі дзён. Канешне, горад нумар 1 у гэтым сэнсе гэта Гародня, дзе захаваўся там, як мы з вами ўжо казалі, кожны там 5-й беларускі помнік архітэктуры. Апроч Гародні у нас ёсць Полацак, у нас ёсць Бабруйск, у нас ёсць Наваградак. Это мясціны, дзе можна не проста нейкі один вырваны зуб убачыць. Вот ты, бывае, прыязджаеш, і там стаіць нейкі адзін там касцёл ці адзін флігель. І што было кругом, сярод чаго ён стаяў, не заўсёды зразумела. А Гародня, Полацак, Наваградак, Бабруйск — это тыя мясціны, дзе захаваліся цэлыя комплексы, цэлыя вуліцы, цэлыя кварталы, і можна проста адчуць сябе ў мінулых стагоддзях. Я часам думаю пра тое, што я нарадзіўся не ў той час, што я хацеў бы жыць у 17 стагоддзі, хадзіць па тых вуліцах, па якіх хадзіў Радзівіл Сіротка, па якіх хадзіў Леў Сапега. Ну і такая магчымасць у нас ёсць, толькі для этого трэба прыкласці намаганні і вельмі добра ўключыць фантазію. Дякую вялікі. Коллеги, может быть, хтосьці яшчэ хацеў уключыць микрофон и нешта сказаць? Я хочу. Калі ласка. Да, спадар Виктор, добрый день. Ой, спасибо, Лана, спасибо, Даша. Вы сделали, организовали такое прекрасное просто знакомство, представление, что-то с чем-то. Во-первых, я белорусский язык, знаете, еще, можно сказать, не занимался, но я прослушал, не отрываясь, все это время, и все понимаю. Даже Вежа понял, который не понимал, башня. И так далее. Я потрясен, изумлен. Очень хочется дружить с вами со всеми. Очень хочется с Глебом вместе на его машине, с своими друзьями из разных мест страны, с высокими друзьями, поездить вместе. Очень большие желания. Вообще, вот это то, что вы пробили, вот этот Zoom и так далее, то, что вы не знали, не знакомы были, тоже спасибо. Преклоняюсь перед вами. Молодцы. Все, спасибо. Не хочу отрывать времени. Дякую великий, спадар Виктор. Кто еще хотел? Давайте с востока. Давайте. Привет, Бобруйск. Привет, Светлана. Привет, Олег. Во-первых, Глеб, огромное спасибо. Мы так вот, только теперь знакомы вот так. Просто слышал фамилию, не представлял даже, что вы такой замечательный рассказчик. Фантастика. Хочется просто заправить машину, сесть и поехать. Несмотря на то, что, конечно, многие вещи из того, что вы рассказали, показали, мы видели в Беларуси, но, конечно, огромное количество просто не видели, о чем-то, может быть, слышали. Да, и большое спасибо за... Вот написали там, нам очень близка философия. Вот не просто рассказ, а то, как вы это подаете, как вы на это смотрите. Действительно, вот это наша белорусская история. Я больше занимаюсь такой еврейской белорусской историей, но белорусская история вообще сама по себе. Да, от нас щиплют справа, слева, сверху, снизу. Да, а мы вот, да, стоим посреди поля и рассказываем, какие здесь были башни.
Поэтому огромное спасибо. И, ну, как вы сказали, пандемия закончится, приезжайте в Бобруйск. Пока крепость наша еще стоит, да, и вот эта историческая застройка существует. Вот. И Лана сказала по поводу легенд. Я согласен. Тоже, знаете, да, журналист придумает сразу, историк подумает и придумает. Вот. У нас есть отдельная экскурсия «Бобруйск в легендах». Вот. И там такое, что мама дорогая. Так что приезжайте, поводим, расскажем. Еще раз огромное-огромное спасибо за то, что вы делаете, и за эту лекцию. Ну, вы бачите, вот вы сказали, что займаетесь габрэйскай гісторыяй, культурай. Гэта вялікі пласт у тым ліку гісторыі нашай архітэктуры, таму што тая мураваная забудова Бобруйска, в асноўным дзякуючы габрэям, мы яе маем, таму што габрэі былі рамеснікамі, купцамі, мелі магчымасць будаваць ну, цагляныя дамы, праўда, на той час. І мне вот вельмі, ведаеце, часам не падабаецца, калі мы пачынаем дзяліць, там, што наша, што не наша. Вот я в адным мястэчку спытаўся, вот у вас стаіць сінагога, разбураецца. Вот чаму ніхто вот не возьмецца нічога. І мне хтосьці адказаў, так это не наша, это вот габрэйская ж сінагога, як бы вот, а у нас тут габрэяў няма, як бы аднаўляць няма каму. Ведаеце, это колоссальная помылка. Все, что стоит на нашей земле, все наше. Неважно, это мечеть, это синагога, это церква, ці гэта касцёл. Па-першае, з культурного пункту гледжання, з архітэктурного пункту гледжання, а з другого боку, з пункту гледжання культуры, потому что все люди, якія жывуць у Беларусі, можна казаць, што яны розных нацыянальнасцяў, але это все беларусы, правда, як жывуць у Беларусі. Таму што мы ведаем выхадцаў з Беларусі, якія былі розных нацыянальнасцяў і стваралі ўсё па ўсім свеце. Але ну, для мяне Марк Шагал, напрыклад, это беларускі мастак, правда, мастак з Беларусі. Ён быў габрэем па нацыянальнасці, ён у Віцебску, у Ліозна правёў сваё дзяцінства і юнацтва, але гэта беларускі мастак. І тое ж самае, што сінагогі, которые у нас захаваліся, это помнікі беларускай архітэктуры. Вось што вельмі важна. Это габрэйские помники белорусской архитектуры. Да, абсолютно согласен. Абсолютно так же мы всегда и оторвать нельзя, и белорусское еврейство. Оно даже интересная ситуация такая, может быть, евреи такой показательный вариант, да, литовские евреи, белорусские евреи, украинские евреи, польские евреи очень разные. Белорусские евреи очень похожи на, ну, на белорусов, с кем жили, да, и это тоже такое. Знаете, украинские евреи одно время белорусских за евреев не считали, да? Ну, ведаеце, што для беларускіх габрэяў нават ёсць спецыяльнае слово літвакі, якое падобнае да слова ліцвіны, правда? Да, конечно. І ва ўсім свеце, калі сказаць, што это ён быў літваком, то адразу зразумела, што гэта габрэй з Беларусі. Да, с Беларуси, да, совершенно. Поэтому еще раз большое спасибо. Было просто замечательно. Дякую вам за увагу. Дякую, Глеб. Ну, я думаю, што тут вельмі шмат цёплых водгукаў. Я думаю, што пасля лекцыі, як скончыцца, ну, мы закрыем эту канферэнцыю, у цябе будзе магчымасць яшчэ раз перачытаць гэтыя водгукі, ну і трошачку атрымаць нашай цёплай зваротнай сувязі за такія выдатныя веды. І мне вельмі так адгукаецца тое, што ты кажаш, мала любіць, варта ведаць, так? І ганарыцца. І дзякуючы такім спікерам, як ты, людзям, якія не толькі любяць, але і ведаюць, у нас ёсць магчымасць таксама праз гэтую тваю любоў спрычыніцца і палюбіць і даведацца шмат такога цікавага. Дзякуй вялікі за то, што ты сёння з намі. У нас ёсць такая традыцыя, я перадаю слово Даше, уже, коли ласка. Да, спасибо, Лана. Глеб, спасибо большое за лекцию на одном дыхании. Как все писали по ходу, хочется сесть в машину и поехать. Вот правда хочется просто везде это посмотреть и прикоснуться к этой истории. Спасибо большое. А теперь про традицию. Включаем, пожалуйста, камеры, и будет общее фото. Камеры у вас находятся возле микрофончиков внизу. Тут бярэ катоў, сабачак, партнёраў пад бок, то калі ласка, Вітаўт, хадзі сюды. Вітаўт нас таксама слухаў. Это, Лана, типа котов и собачек мы берем под бок. Можно? Да, берите. Мы уже взяли. Я ведаю, чему я радом. Я не увидела, что ты говоришь. А Вітаўт сёння бярэ нешта іншае. Ага, о. Так,
Смотрите, у меня много кто еще не включил камеру. Не знаю, хотят, не хотят, но еще раз повторю. Внизу на панельке возле микрофона слева у вас камера. Нажмите на нее. Итак, приготовились? Еще не все. Подожди, Даш, подожди. Таня Таранко, Любовь. Давай Медведя возьмем. Включение камеры приравнивается к аплодисментам. Виолетта, а я тебя попрошу, я буду первую вкладку, и у нас есть еще на второй вкладке. Ты вторую, пожалуйста, фотографируй. Лариса Киркевич, вас плохо видно. А еще ближе. А еще чуть-чуть. Вот так, хорошо. Так, Татьяна Ой, Таранко. Что это за котик такой? Это кто? А вот Ольгу вижу. Так, готовы? Все. Раз, два, три. Улыбаемся. Чик. Остаемся все на своих местах. Виталь, подожди. Оставь. Безнадежно. Замучился сидеть. Угу. Давайте еще раз. Раз. Так. Угу. Готовы? Раз, два, три. Улыбаемся. Сфотографировала. И давайте сейчас будет еще третий контрольный. Контрольный. Улыбаемся. Раз, два, три. Готово. Спасибо большое. Таня Ой, Таранко Можно показала. сказать последнее? Я должен просто покинуть вас, у меня срочные важные дела. Михаил Манахну отдютер хаверима Нимикаве. Я говорю на иврите о том, что сегодня, с этой минуты, мы еще больше товарищей, чем прежде. Все, до свидания. До свидания, Виктор. Спасибо большое. Мы хотим еще сказать про то, что следующая лекция у нас состоится во вторник, 21 апреля в 4 часа, в 16:00. У нас будет тема «Как на нас влияют процессы в мире, как оставаться в ресурсном состоянии». И лекцию будет проводить Татьяна Смольник, это специалистка по семейным расстановкам. Вот, так что анонсы у нас завтра появятся, следите за новостями, присоединяйтесь, будем очень рады. І я ще раз дякуємо Глебу і всім, хто сьогодні до нас долучився. Спасибо большое. Спасибо. Спасибо. за лекцию. Спасибо.